Добрый вечер. Я зараз проверяю гук и забылся включить интерфейс. Мне падаецца баланс нормальный, нормально будзе чуйна. Гэта самае у гульня даволі голосная сама па сабе, таму гэта трошки складана, але я яе зацішыў як мог. Так, ну падаецца нормально, зараз пачнём. Складанасць настройкі гука ў гэтай гульне яшчэ, што мне няма магчымасці табнуцца з яе, бо калі я табнуся, яна крашнецца. Таму сёння гуляем як ёсць, паспрабуем. Гэта гульня старая, ўсё ж такі трэба паважаць пенсіянераў, правильно? Таму паспрабуем як ёсць. У гульне не падтрымліваецца геймпад увогуле, як апынулася. Таму ёсць свае складанасці яшчэ. Спрабуем паглядзім, як яно будзе працаваць, таму што я не ведаю, на якія кнопкі націскаць, і не на геймпадзе такі гульні складаней, калі шчыра гуляць для мяне. На котлеткі адправляецца 1000 яшчэ. Вітаю, Найн Ревенс, добрый вечар. Вітаю, Нернурем, вітаю, Регана. Зараз дагэтуль была праверка гука. Зараз пачнём. Памер экрана нармальны. Аднаўленне яго таксама нармальнае. Калі я не буду табацца, то ўсё ў нас будзе добра. Що я амаль лаяўся на гульню пенсіянера. Тут хутчэй праблема ў тым, што гульня пенсіянер у квестах, і не люблю ў квестах, калі вось гэтая херня атрымліваецца, што ты павінен быццам бы ты гуляеш у гульню на рэакцыю, у гульне на гэты самы, ну, на твою фантазію, ну вось гэта. Гэта ёсць такое ў старых гульнях у некаторых, і вось там момант канкрэтна таймінг нейкі дурны. Ось, дзякую вялікі ж гульне, што можна там было захоўвацца ў вобліцы. Давайте пачынаць. Калі з'явіцца першы момант, у мяне ёсць аднаўленне па Disco Elysium, распавяду вам, што мне як, і я распавяду гэта, як толькі нам гульня дасць перапынак нейкі пэўны. А зараз пачнём. Given the choice, whether to rule a corrupt and failing empire, or to challenge the fates for another throw, a better throw against one's destiny. What was a king to do? Does one ever truly have a choice? One can only match, move by move, the machinations of fate, and thus defy the tyrannous stars. And so I returned to the sanctuary of my enemy, the fortress of the Sarafan Brotherhood, deemed impossible for any man to penetrate. Impossible for any man. Deep within these walls, my prey awaited. Mobius, the time streamer, deceiver and eternal gamester, using living beings as his pawns. In the end, we'd rooted out an entire nest of the fiends. But we had swept that area already. Not well enough, but no matter. We purged every last one of that brood with fire, where their souls now rest.
Lord Mobius will be pleased. Гуля, може, занадто It was тихо. time for Mobius to answer a few questions. I hoped for his sake to find him in a forthcoming mood. Давайте я ще погляджу. Субтитрів чомусь нема. Яны повинні були бути. Так, опції. Гульня, субтитри. Чому? А, ну я їх включав, може вони сорвалися. Давайте. Оп. Субтитри, на жаль, тільки зараз. А давайте покриху для тих, хто увогуле якого... Що за галера відбувається. Калі шчыра, тут ёсць яшчэ пэўны таймскіп. Я не ўпэўнены, у якім часе мы знаходзімся. Але які момант? Чым скончылася папярэдняя частка? У нас мы Каін. Так, мы за Каіна зараз гуляем. У гэтай частцы увогуле па падзеях будзе паказана, як Каін і Разіэль будуць спрабаваць пазбегнуць лёсу свайго. Разіэль, калі ў канцы другой часткі Soul River стварыў яшчэ адзін прэцэдэнт, калі гісторыя, таймлайн, скажем так, ёсць розныя віды, як падарожнічаць па сусветах, ну, па часе, так, як змяняць мінулае. І вось канкрэтна ў гэтым сусвеце сама гісторыя, яна заўсёды спрабуе застацца ў пэўным стане. Нават калі ты змяняеш пэўныя дэталі, яна ўсё роўна агулам ўсё роўна вяртаецца ў той ж самы як бы шлях, як яна і павінна была быць. Таму нават са скокамі ў часе складана яе змяняць. Але у Разіэля з-за таго, што ён з'яўляецца адначасова Soul River'ам мячом і вось па тыпу, калі ён знаходзіцца, стварае парадокс самім сабой у часе, ён можа, калі дзве душы ў адным месцы знаходзяцца, ён можа стварыць парадокс, які дазволіць замяніць ход гісторыі. Мы зараз знаходзімся, вось Defiant знаходзіцца, у апошняй як бы лініі гісторыі, калі яна перабудавалася ў той момант, калі Разіэль не забіў Каіна, усё ж такі. І знайшоў сам сябе, як бы знайшоў перамог самога сябе там у мінулым, карацей, адразу шмат якіх рэчаў адбылося з Разіэлем. Вось, гісторыя пачала перабудоўвацца. І зараз мы знаходзімся ў гэтым перабудаваным варыянце, у якім ні сам Разіэль, ні Каін не ведаюць, што будзе, таму што яны не былі яшчэ ў гэтай версіі падзей. Вось, канкрэтна што ідзе, зараз Каін гаворыць, што ён зараз палюе на Мёбіуса. Памятаеце гэты чарадзей часу, які ствараў вось гэтыя ўсе парадоксы? Вось, і карыстаўся і Каінам, і Разіэлем. Вось зараз Каін палюе на яго ў гэтай крэпасці, то бок ён спецыяльна дзеля гэтага сюды прыйшоў. Ось, так што пабегаем, паглядзім. Ось. Гульня дала перапынак, я думаў, што тут будзе больш экшана адразу, таму давайте адразу прабягуся ў тым, што ў нас па Disco Elysium. У Disco Elysium я зрабіў аўтаматычны пераклад на палепшанай версіі ChatGPT. І розніца гіганцкая просто гіганцкая розніца, гэта вельмі відавочна. І я нават вырашыў, што я ўжо запакаваў сабе ў гульню, тэсцірую. Ёсць яшчэ перакладзеная большая частка кнопак ужо і тэкстур. Таму іх я таксама запакую ў гульню, і я сёння буду заліваць гэта на Nexus Mods. На Nexus Mods, як апынулася, нічога складанага няма, мне патрэбна будзе толькі некалькі скриншотаў нарабіць і ўпэўніцца, што я у правільным парадку, скажем так, расстасую гэтыя файлы, каб яны леглі правільна пры усталёўцы. Вось, гэта я яшчэ праверу, ну, правільна ли усталёўваецца, неправільна ли усталёўваецца, правільна ли пампуецца мод. Гэта я буду правяраць сёння, і ён ужо старонка мода як бы ёсць, яна просто не запаблішана, то бок яна вам не бачная. Вось, я планую гэта альбо паспею сёння, ну, поўнасцю ўжо ўсё падрыхтаваць, пераправерыць, што усталёўваецца нармальна, альбо ўжо выкладваць буду дзесьці, можа, перад стрымом заўтра, можа быць, паспею. В залежнасці ад майго вольнага часу, вельмі залежыць ад таго, колькі у мяне вольнага часу будзе. Таму у нас будзе адразу палепшаны дыялогі спалучаюцца сказы і словы ў іх значна лепей, чым мы глядзелі на стрыме. Таму, магчыма, заўтра, калі ўжо я выкладу мод, я заўтра нават і пастрымлю Disco Elysium, паказаць вам, наколькі вялікая розніца ў перакладзе. Ось, таму што гэта нават падобна на чалавечы пераклад проста з хібамі, а не глобальна, ну, калі дагэтуль на 3-4 сказы было адзін сказ, у якім не спалучалася ўсё, то зараз я гэта прыкладна кожны 5-й і 6-й сказ. Гэта вялікая розніца. Ось, Каін таксама капыцца. Я так разумею, гэта ўвогуле прыкал ДС гэтых вампіраў. Націсніце дзеянне, каб атакаваць. А што дзеянне ў гэтай гульне?
Зараз, каб вы разумелі, я ж не ведаю, яка, на што націскаць. Я на клавіатуру зараз гуляю. Клавіатура, маус and keyboard. Keyboard. Окей, цудоўна. Ой, мышь. У меня нечто есть? А ё-моё. Давайте мы мышь отключим. Так, не-не-не, давайте мы мышь отключим. Мне нечто горш становится только из ёй. Але, блин, там поглядеть у некоторых мест будет не довольно складно потом. Давайте... Я все еще не ведаю, на что мне атаковать. UL K плюс Space. А ё-моё. Autoface, Soulsuck. Капсда. Ну, давайте попробуем. Так, атаки есть. Так. Я не ведаю, что это. Это оно? Ой. Я его телекинезом кинул. Пригоже, пригоже. Подобається. А на что мне... Ось там кнопка была по типу Soulsuck. Я ждаю видеть, что это. На какую кнопку? Это спектральный. Нампад мне сейчас потребуется. Холера. Так. Interface, Action. На И. А ё-моё. Добавить это и... А, ось оно и есть. Чомусь просто не спрацавала. Ладно. Треба яшчэ прызвычаіцца да гэтага кіравання. Але няблага. Слухайце, мне цікава, а калі яны адмовіліся ад камеры прычэпленай у Soul River, можа быць, яно пагоршыла гульню? Ну, па тыпу, можа, Ірмастер з-за гэтай камеры горш стаў? Таму што тут мне адразу бачна, што і куды, таму што мне камера літаральна паказвае, куды мне ісці. Я настолькі не без напружвання прайшоў скрозь гэтую... Help me! Help me! Oh, please, no! From time to time, it is necessary to feed. And the unusual event of a feast prepared by the Sarafan must be savored. Окей. Кайн бясконца губляе здароўе з цягам часу. Ага, памёрла. Добра. Давайте поднимемся назад и поглядим яшчэ. Мне падаецца, я там не ўсё разглядзеў. Гуля мяне такая наперад потягнула, а мне цікава яшчэ. Может, тут и ёсць што-небудзь яшчэ? Не, няма. Па ўзглядзе няма. Тоже не холера. Перейти на минус. Добро. Где крыжик? А где он? Я ж не бачу ніякого крыжика. Есть только символ Сарафанов. И все, я один что зауважу. А, женщина крыжиком. Окей. Оп, я шачал. Ну, мне только потрібно есть зараз. Ось цікаво, гульня-то неблага выглядае. Няўжо яна без паляпшэнняў ніякіх аднаўленняў вось так выглядала? Альбо гэта ўсё ж таки трошки палепшаная версія нейкая под ПК. What was that?
The touch of water is like acid to a vampire. I had to find another way to pass. Добра. Мы не можем проходить. Розель уже мог проходить сквозь воду, а мы не можем. Так. Я еще забываюсь, я же сквозь это могу пролазить. А сквозь краты. О! Бонусный предмет. Талісман здоров'я. Я так розумію, коли зберу достатково, ми отримаємо собі додатковий уровень, правильно? Ну і тут не холера. Даволі зру... Слухайте, коли б у мене зараз камера причепилася раптовно... Раптовна камера бы причепилася ззаду за Каїна, бо не було б стало вельмі незручно керувати. Гэта я говорю як чоловік, який зараз на клавіатурі керує, літерально тільки клавіатурою. У мене геймпада, ну, не ведаю, що таке геймпад, гэта хуйня. Це не вельмі допомагає насамрэч. Я вельмі здзівіўся, калі даведаўся. Таму што я нават Xbox-овскі, я не разумею. Ну, як мінімум так з тим сказав. Вибач. This passage undoubtedly led to the Time Streamer. My prey was nearly in my grasp. But the door had been sealed by a blessed barrier. As I approached, the Reaver resonated in response. Ось зараз Perhaps цікаво its по dark сюжеті. sorcery could dispel these holy barriers. Він говорить, що Soul River може розбивати гэтыя бар'єри. А ё-моё. А чому вони людей ловять? Це ж люди. Це ж сарафани, вони по типу ж людей обороняють. Зараз же нема крижакового походу супроть гэтых. Супроть вампірів, я не розумію. Що ви мені зробите, а? Я запустив. Так, яна так-то учора запускалася. Просто мені потрібно було опинулося, каб у гульні конфліктує гэты самы. Конфліктує OBS, калі ён запушчаны, і спробуй змяніць налады. Тобто, калі змяняеш налады, альбо табаешься, то і OBS запушчаны, гульня крашыцца. The Reaver was not yet powerful enough to shatter these barriers, but there was something to this. Soul River може розбити гэтыя бар'єри, але у яго зараз моцу не хапае. Добра. А хто там нам снеки на стенах развесіў? Да вось не ведаю. Я не вельмі разумею. Гэта ўжо момант, калі сарафаны дзёбнуліся, альбо што? Ну, мы же зараз у версіі падзей якой не было. І нашыя падзеі разгортваюцца, пачакайце-ка, дзе там у момант у старажытнасці. Памятаеце момант канца Soul River другого? Атрымліваецца, як мінімум, гэта падзеі, калі быў яшчэ жывы чалавек Розіэль. Таму што Розіэль ужо вампір, ён забіў Розіэля чалавека. І атрымліваецца, што мы дзесьці паміж старажытнасцю і вельмі старой часткай сусвету. І вось у гэты момант гэты самы Каін спрабуе забіць таймстрімера гэтага Мебіуса. Томік аркана атрымаў, ну добра. Пакуль не спяшаемся, паглядзець. Ага, яшчэ ёсць. Оп, зайшоў. Я думаю, куды зараз не выйду? А, не, можна. Так, давайте праверым тады гэтыя пячаткі там, залатыя гэтыя.
Добре, Soul River не може пробити гэтага саме. Телекінез може, ні? Ні, телекінез не працює. Няўжо мы ў крэпасці Сарафанаў? У старажы... Ну, бо тыпу у той же самай крэпасці, у якой былі ў Soul River. Няўжо гэта тая ж самая? У мяне ёсць падазрэнне, што не. У мяне ёсць думка, што гэта зусім іншая... Ну, проста іншая крэпасць. Але ён сказаў аб ёй, ну, Каін сказаў аб гэтым месцы, як быццам бы гэта... У мяне такое адчуванне, што я павінен нешта сюды працягнуць. Як пазл. Тут бачыце 4 месцы такіх, платформы. Добра, давайте скрозь дзверы пройдзем, попробуйся. Ай. Неблагие пастки. Так, это та самая крепость. Контактована. Могу я проходить сквозь стены, не захочешь в свет мертвых? Так, потому что, я так разумею, Каин не может, в принципе, в свет мертвых траплять. И он просто у туман пераўтвараецца. І ўсё. Ну, вось гэтым... Ну, ведаеце, як, типу, звычайныя вампіры. Такія рэалістычныя вампіры пераўтвараюцца ў туман, ну, вось ён яго ператвараецца. Так, кроў забралі. Месца супер падобнае, але не тое ж самае. Бачыце, там гроб быў бы, калі б гэта быў бы той же самы сабор. У астатнім гэта адзін у адзін тое ж самае месца. Я уже вампир. Где? Где? Ужас такая. Вампир. Кричит, что вампир. Где вампир? Я нормально сейчас закинуть. Логично, набор зель зомби-вампир. Так, ну... Нюансы вампирские. Я не могу его, ну, по типу... Ось, зрозумів, добив. І випив кров з його. Що за емблема? Я так розумію, Soul River поліпшить. Unmistakably of vampire origin and designed to enhance the Reaver's power. But this coincidence seemed too convenient. Mobius clearly meant for me to find it. Sound the vampire! Don't let him escape! А, ё-моё, він з-під землі вилазить. Surrender, fiend, and we will promise you an easy death. I could promise you the same, but it would be a lie. Так. Ой, ще не добито навод. Оп, минус один. Минус другий. Минус третий. Телекінез супер моцная штука, коли есть куди ворогов кидать. This barrier had a curious resonating effect on the Reaver. Усё, мы можем перчатки гэтыя здымаць Soul River'ом. Угу. Яшчэ пасткі. Это докладно павінна быць тое ж самае месца, просто оно візуальна чамусьці па-іншаму выглядае, я не разумею гэтага трошки.
Оп, мінус. Тобто, в принципі, саме ефективне, я бачу, вибиваємо їм статус і просто б'ємо, ну, витягуємо кров. Не статус, ну, як це? Як вони, ну, просто похиснулися, і в цьому момент можна кров сюди брати їх. Requiring an unusual key. Незвичайний Somehow ключ. I would find it. Все ще не зрозуміло, ну вже, не зрозуміло, покуль яка епоха конкретно, але виглядає, що ще доволі старожитна, тобто ще на уздимі Сарафанов. Нават, магчыма, яшчэ да моманта, калі Разіэль, ну, мы з Разіэлем сутыкнемся ў гэтым жа часе, можа, у другім Soul River, можа, гэта як пралог да гульні атрымліваецца. Трэба ключ толькі знайсці. Бо ў гэтым месцы нічога не было. Ну, гэта вельмі нагадвае пакой, у якім быў Разіэль. Альбо проста перавыкарыстаныя, ну, нейкія асеты паміж гульнямі, такое магчыма. З нашага боку яна выглядае, блин, добра. Ну, гэтая частка. Прыгоженькая. Ляцяў. Так. Накіраваны гэтыя. Телекінез. Як тебе запустить? Зараз шукаю кнопку на телекінез, гэта накіравана. Оп. Одна з двух, я випадково дві натиснув. Добре. Це все гэта було. Это нават не ремастер. Так, я здзіўлены, якасць графікі вельмі, ну, высокая. У мяне ёсць подозрение, што ўсё ж такі, як мінімум, тэкстуркі адноўленыя. Потому што адчуванне, што яна, ну, занадта якасная. Кайн таксама ў шаліку, ці гэта плащ так дзіўна болтаецца. Ну, па тыпу як шалік, хутчэй. А, не, глядзі, у яго ёсць такі як перавязка такая. Короче, усё цела у яго з вопраткі. У яго літаральна штаны поруч, наручы і вось гэта штука. Это не зусім шалік, гэта не ведаю. Можна туды ўніз скокнуць, зараз яшчэ паверху прабяжымся. Я упэўнюся, што тут няма. Блин, реально добра. І што дзіўна, яна ж падтрымлівае па... А што вы такое? Угу, тренировка. Каб накіравацца. Добра. Это не адчыніцца. Туды можна атрымаць... Ось туды толькі адзін шлях. Мне яшчэ падабаецца, я вось не ведаю, я ўжо выкажу гэту думку. Калі у Soul River першым і другім камеру адчапілі, ну, мне нехта сказаў, што камера па тыпу адчэпленая у Soul River'ах арыгінальных, наадварот. Па тыпу у першым другім Soul River камера падобна вось на гэтую, зафіксаваная. А у рэмастары яна адчэпленая і ідзе за героем. Шчыра, калі яна якасна зробленая, правільна пастаўленая камера, вось гэта просто ў пакоях, яна лепей, чым камера, якая просто ідзе за героем, на мой погляд. Таму, можа быць, у рэмастары гэта пагоршылі наадварот. Так, унізе вада, якую мы не можам сабе дазволіць. Як пригожа. Ау. Оу, які у мене повороти крутые. Ви бачили? Які фецькі. А він в вуглі брутальний.
не могу кроў смактаць вось літаральна ў паветры. Ну такі, баявая сістэма больш на слэшер нагадвае зараз. У параўнанні з Soul River'амі, Soul River больш пазлы, чым бойкі. Месцамі трошкі незручны нават бойкі, пакуль Defiance адчуваецца проста як слэшер збольшага. Пазлаў мы пакуль ніводнага не вырашылі. Накладна вось тут не патрэбна нічога зрабіць. Добра. Чекайте-ка. Куди мені туди йти зараз? Я ж з гэтага боку і прийшов, ні? Так, ось тут був мосток, який був зачинений, то бок я бы йшов з правильного боку. А, вернуться назад. Мені подається потрібно. Там было еще одно место, закрытое печаткой, якую мы не могли разбить до гэтага, зараз можем. Правильно, я думаю? Гульня. Пытается так, 8. Что, в уроке? Devil May Cry пришел. Оп. Минус хлопчем. Отчиняйте. Мебиус, ты где? Хавается здесь пачвара. Я вообще еще не упомню, что это той же самый... та же самая крепость, какая была у Soul River'ах. И он сказал про крепость Сарафанов, але я не помню, что она та же самая. Так, амаль упали. І калі гэта тое ж самае месца, так? То цікава, што, блін, з гэтай, з пачварай мы змянілі час, лінію часу, так? Ну, таймлайн. Значыць, нешта... Цікава, што за пачвара тады? Ну, як там у гэтай пачваркі справы, памятаеце, гэтая тентаклівая? Старажытныя гэты. Нечто вылетает, почему там стена подразбитая. Ладно. Мне подается, зараз перший пазл буде, не? Воу, пригожусь такая, а? Что умеем? Что умеем, а? Опс, упали. Минус Каин, просто в воду трапил и кабзда Каина. Ну. Оп. Кінець, дякую. Ну, Каин, давай. Треба ўсю эту воду. Да и любая вода. Тут лiterально у душ сходить. Блин, ён же у душ не может сходить. То бок уявіце сабе, як ён смярдзіць, а? Это ж кабзда. Ён пяском мыецца можа.
Можа не мыецца ўвогуле. Я думаю, што стэлс тады за вампіра не мае ніякага сэнсу. Просто пры набліжэнні ён смярдзіць. Так смярдзіць, што ўсе ведаюць, што ён набліжаецца. Тысячагоддзе ну, смярдзення. Yes, I understand. It will be done. The Мебіс? stage is set. You needn't linger in the shadows, Kane, Ад цябе смярдзіць. Ведаеце, чаму ён так здагадаўся, што я прыйшоў? Мяне смярдзела. hasn't it? No banter, Mobius. You know why I'm here. Yes, Raziel. You sought to introduce your own pawn into this game, and now he's been swept from the board. By your hand, I suspect. Where is he? Perhaps you should ask, when? How humiliating it must be for you to come begging at my doorstep for answers. Enough wordplay. Don't threaten me. Гэта до канца падзей другога Soul River, я так разумею. Hand. How remarkable that the great Kane should succumb to the scepter's power like any common vampire. Still so arrogant after all these years, thinking you've devised some brilliant plan. You know nothing. You have read the signs, but missed their meaning. You believe you are that myth of vampire prophecy, the scion of balance, and that Raziel holds the key to fulfilling your destiny. But your messianic delusions have blinded you to Raziel's true nature. You have no idea what you've unleashed. There was a time when you might have heeded wise counsel when it was offered. Now, your vanity has made you witless. You will have to learn the truth for yourself. You'll be needing this. Your strength will return after I have departed. But by then, you will have more urgent concerns than pursuing me. Perhaps, when we next meet, you will have learned a little humility. These strange creatures seem to manifest from the very shadows. Зараз там на мене напалі, прочитаю чатку. Без персонал дождь не выйдзе. Складана быць вампіром, ты такі, я круты Каін, і такой, о, надвор'е сёння не тое, не буду сёння есці нічога. Уявіце, які кашмар для вампіра, гэта трапічны лівень. Нейкі, які там тыднямі не скончваецца. Так, таму зялёны, гэта не колер скуры, гэта скарынка. Вось, гэта ўсё набралося за тысячагоддзя. У яго, магчыма, няма цялесных выдзяленняў, пот, мача, таму і м'язму можа не быць. Але ж ён пакрываецца, ну, ён жа калі змагаецца з ворагамі, ён там крывёю пакрываецца, то бок, ну, наліпаеш не толькі ад яго самого. Яны могуць набірацца з часам, але ж, ну, нават калі нічога не кранаць і не змываць там бруд проста, які набіраецца, ён жа ўсё роўна смярдзіць будзе. Мо ён вітаю, Цмок. Мо карыстаецца ён духамі, а ў духах ёсць вада ці не, я не ведаю проста. Вось, просто уяві сабе такой, о, зараз мы, карацей, духамі сабе пырснем, і такой, ну, спіртам зчышчае. А, типа, па тыпу ж, чысты спірт, у яго няма ніякай, ну, па тыпу, вады ніякай. Я не ведаю, просто дапамажыце мяне, выратуйце, я па хіміі ў мяне аніяк. Спірт гэта рэчыва. Ну, добра, дамовіліся. Так, а я могу... Мне падаецца, я гэтых ценяў не магу перамагчы, так? А не могу. Не то, каб складана. Mobius's attempt at stopping me was not one of his better efforts. When I found him,
it would be my turn to offer a few surprises. У мяне есть подозрение, Underworld. І вось мы зараз за Разіэля. Мне есть думка, што гэта до конца падзей... Ну, Каін зараз... Surrender, Raziel. Abandon this petty rebellion. It was I who made you. Your life had played out, and in my grace, I spared you. You are my reaper of souls. You have no other purpose, no higher destiny. Just this. Accept your calling, Raziel. Let go of these vain hopes. Relinquish your will and feed. No. What do you profit from this defiance? There's some grim satisfaction in infuriating you. My patience is eternal, Raziel. How many eons can you bear to languish here? The wheel of fate must turn. All are redeemed in the cleansing agony of birth, death, and rebirth. This is the engine of life, the purifying rhythm of the universe to which all souls are irresistibly drawn. Yours is a necessary and noble function, Raziel. Enough of your sermonizing. Are you trying to bore me into submission? Why must this game go on? We both know what you are. You're no better than the vampires you so despise. A voracious parasite, cloaking its appetite in a shroud of righteousness. I refuse to do your will. I can see into your heart, Raziel. It is not your will, but cowardice that keeps you here. How so? You know what fate awaits you when you leave the underworld. That phantom weapon you bear is a constant reminder, isn't it? The sword is waiting for you out there somewhere, and you tarry so as not to meet it. I could not deny it. As long as I lingered here, defying my captor, I was able to postpone what I feared was my inevitable doom. To become the ravenous spirit imprisoned in the Reaver Blade. But that sentence was no worse than the stalemate I now endured. Better to face one's destiny than cower from it. Harvester of souls, I created you. And to this function, my angel of death, you will return. Enough. Yes, I submit. Very good. Indulge your hunger. Yes, embrace your calling, Raziel. You will find that just as defiance has its price, so obedience has its rewards. And submission is not always what it seems. Добре, ми у сусіді померлих. Разіель живий. Ну, і вядома было. Гульня другі Soul River скончылася на тым, што Разіэль згубіў проста прытомнасць і, ну, калі Каін спрабаваў зразумець, Каін адзін з рэдкіх істот, якім можа памяць перастаноўку таймлайна. То бок калі замяняецца ўвесь таймлайн у гісторыі з таго, што ён нешта зрабіў, ён адзін з нешматлікіх, хто можа запомніць, што гэта адбылося ўвогуле. Для ўсіх астатніх істот гэта адбылося, ну, ніколі не адбывалася. Змены гісторыі ніколі не было, няма такіх парадоксаў ніякіх. Вось, таму гэта вельмі выключна, і Каін ведае о магчымых варыянтах падзей. Разіэль, магчыма, не. Разіэль не факт, што ведае аб тым, што гісторыя змянілася. Вось. Таму мы зараз тут паглядзім, куды ён дайдзе. Вось. Вітаю, Лепус. Вітаю усіх рэйдераў. Мы зараз у гісторыі Legacy of Kain, Defiance. Гэта апошняя частка серыі. У нас усё даволі заблытана тут па гісторыі.
Мы гуляем па чарзе за двух персонажаў, адзін Каін, другі Разіэль. І абодва вампіры, зараз мы ў сусвеце памёрлых разам з лавкрафтянскай халерай. Вось. На героі 3 Армагеддон за канфлюкс адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Вось. І атрымліваецца, мы зараз у гэтай гісторыі... Куды мне тут увогуле можна? Сюды? Зараз паспрабуем вярнуцца ў сусвет жывых з Разіэля. Ён паддаўся ўплыву гэтай пачваркі. Спрабую нешта парабіць для яе. Так. Разіэль далёка лётаць пачаў у параўнанні з папярэдняй часткай. Я так разумею, усё ж такі падзеі адбываюцца пасля другой часткі. Вітаю, Хелкост, нашы сполцы. Добры вечар. Выгавараем вочка? А вось я магу атакаваць проста? Так, у мяне ёсць Soul River. Давай хоць якое? Як туды зацягнуся? Не, просто як сцяна працуе. Разіэль сам па сабе быў чалавекам калісьці, стаў вампірам, такой памёр. Потым яго, як спойлеры да Soul River другога, ён забіў сам сябе. І потым яго абудзіў як вампіра ўжо Каін. Я што, ў паветры стаю? I must feed you before I depart this place. You must feed yourself, Raziel. The wheel must turn. Now you understand. Оп, забралі душу. Ага, ён пажадае, каб мы яшчэ душы з'елі. 5 душаў. Хоць сюды? Яшчэ 4 душы. Добра, як скажаш. Будем пакланяцца. О, блин. Разіэль у гэтым... Я ж у сусвеце памёрлых, я не павінен баяцца вады. Альбо там не вода, а бездань просто нельзя. Наконт гэтага самага спірта ў вампіраў. Карацей, калі вампір замест вады мыецца спіртам, то атрымліваецца, што ён воняе спіртам бясконца. Ну, па тыпу, гэта ж так павінна працаваць. То бок вампір замест таго, каб быць воняць просто брудам, ён воняе, атрымліваецца спіртягай. Мне ёсць телекінез? Мне ёсць телекінез. Там душа занадто высока. Як мне тут забрацца, гульня? Гэты Разіэль душы смокча. Разіэль ужо... Ён як вампір, быў вампірам, потым памёр як вампір у бездані. Яго жа Каін зрабіў з яго вампіра і яго жа і закінуў у бездань. І ў гэтай бездані Разіэль правёў невядомую колькасць гадоў. І ў выніку вось гэтая пачвара, якая з вочкамі, бачыце, вось гэта прыгажосць, яна Разіэля перарабіла нейкім чынам. Ён пераўтварыўся у зомбі вампіра, не ведаю, нейкая камбінацыя. Карацей, зараз яму кроў не патрэбна, яму патрэбны толькі душы. Вось, таму мы душа-смокі. Я магу неяк уверх туды залезці? О, блин, зноў улецеў. Занадта далёка. Ладно, хопіць. Можа яшчэ ёсць месца для пад'ёму нейкае? О, ёсць. Хоць сюды, хлопча. Ой, не тое. Вітаю, parent number 1 у нашай суполцы. Добрый тобі вечар. Яму душы патрэбныя, бо з'яднаўся з Soul River'ам, хіба не? Ён і ёсць Soul River, як апынулася. Soul River'ам ён забіраў душы яшчэ да таго, як ён яму, скажем так, з'явіўся меч. Soul River у яго, ну вось гэтая зброя. Душы ён забіраў яшчэ дагэтуль.
То бок атрымліваецца Рызель і з-за канфліктаў парадокса часовага ён атрымліваецца сам з'яўляецца Соул-ріверам. Літаральна гэты меч, які з ім ёсць, гэта яго частка яго душы. Што гэта? Я магу гэта тэркінезам адчыніць, не? Не магу. Ну, вже нічого. Ось. А душу ён паглынае ў асноўным з-за таго, ну, таму што Соул-рівер пакрыху сам выцягвае з яго сілы. Тыпу, яго, я так разумею, зараз шмат пытанняў узнікае, таму што пра тое, што ён сам Соул-рівер, мы даведаліся ў самым канцы другой часткі Соул-рівер. Таму гэта такі моцны спойлер для ўсёй серыі. My good son. Дзе там гэты пачварка? Ходзьце сюды. Яшчэ за гэта. Чым яны сілкаваліся, перш як людзі стварылі канцэпцыю душы? Дык глядзі, ён з'явіўся, ну, Рызель сам па сабе, ён спачатку быў чалавекам. Вось, то бок, ён гэты самы. Сам ёсць меч яшчэ Соул-рівер, когда зараз блытаніца будзе, таму што ёсць Соул-рівер душа мяча і ёсць сам меч, гэта дзве розныя рэчы. Рызель і з'яўляецца душой мяча. Вось, і меч быў зроблены значна раней у старажытныя часы, калі існавала раса старажытных, якая і стала потым першымі вампірамі. Вось, яны стварылі меч, фізічную абалонку яму. Вось, якую потым ужо значна пазней засяліў сам Рызель. Такія вось кульбіты гісторыі. Пролетели. Where do you think you're going, little soul? Да може випустиш мене ўсё ж таки? Ага. Добра. Он мяне тут забіць вырашыў. У сэнсе, блин, забіць мяне вырашыў. Я ж твой Соул-рівер, я ж табе так патрэбны. Звяжи мы таго нахрен. Эта пачвара ожидает нас контролировать, а мы прикидываемся, что мы допомагаем ей, и в тот же момент нет. Нам пофиг на ее. I've enjoyed your game long enough. А зараз мне что робить? А, туды вверх. Давай, Рызель. Ух, тентаклями своими. Clearly my escape had not been anticipated, or my benevolent master would not have expended such efforts to prevent me from going. And if my departure displeased him, then that was a victory, however small, for me. Ну, трохи адарваліся ад яго. Цікава, дзе мы? Мы зараз у свеце памёрлых, але незразумела мы выбіраемся адкульсьці амаль з бездані самой. In the spectral realm, water is as thin as air, putting this opening far beyond my reach. But once I found my way into the physical world, I might be able to swim up there. Я змагу выплыць, калі я зараз пад вадою. І Рызель у нас можа існаваць пад вадою. Нам толькі патрэбна знайсці месца, праход у сусвет жывых, де я змагу выбрацца адсюль. Куды можна скокнуць, а там няма нічога. Я скажу, з камерай зручна. Я не ведаю, наколькі яны, ну уже я уже гаварыў гэта, у рэмастары Соул-рівераў, наколькі мне вядома, змянілі вось гэтую фіксаваную камеру на дынамічную, то бок па-за персонажам. І мне падаецца, мне значна зручней вось з гэтай камеры. Ну, па адчуваннях. Я гуляю зараз поўнасцю з клавіатуры, каб вы разумелі.
Так. This door would only open when fitted with an appropriate artifact. But to use such an object, I would first have to find a way back into the material realm. Угу. Матэрыяльны сусвет. А дзе я табе ў матэрыяльны траплю? Я не бачу ўсё яшчэ месцаў. Подъем вверх. Што цікава, паглядзіце, мне падаецца, альбо кшталт увогуле Soul River змяніўся ў развеяле ў гэтай частцы. То бок ён дагэтуль быў бесформенным такім лязом. Зараз ён нагадвае меч, там літаральна нейкія такі трошкі нагадвае сам Soul River. Приб'ю, зараз я ў камеру трошки больш паб'ю. Бачите? У яго такое ёсць, як лязо, вот гарда ёсць, нешта такое. Нагадваю. At last, I discovered a conduit into the material realm. I would finally escape the spirit world and take one step farther from my tormentor. Did you think to receive the same favors after your rebellion as before? No, Raziel. I have no need for you to enter the physical world, so no conduit will be granted. Jak to You jest poczwara? serve me adequately as a wraith, and a wraith you will remain. Вот же пачвара. So, Ён закрыў мне my праход у restraints had сусвет not been фізічны. removed, only loosened. I would not be held prisoner in the spectral realm. There had to be another way. Раней былі спецыяльныя кропкі. Як апынулася, гэта істота і стварала мне іх, каб я мог пераходзіць паміж сусветамі. Але атрымліваецца, мне зараз патрэбна знайсці нейкі свой пэўны шлях, каб перайсці паміж сусветамі. Так. Уне амаль як учора, сіні прыгожы і зялёны разумны. Я не ведаю, мне падаецца, Разіэль адначасова і разумны і прыгожы. Дваіх адразу ўсё робіць. Ён усё яшчэ нагадвае лізо зілатаў, а протасаў са Старкрафта. Ну, гэта не адняць, яно так і ёсць. Вельмі нагадвае. Просто ўжо не такое бесформеннае. Яно такое было літаральна лізо протасаў. А що ти нахрен такое? As I emerged, I was granted a vision of what I would become if I did not escape the spectral realm. For these too were agents of my master, hunting the lost souls that struggled to escape the endless twilight of the underworld. Сюди почвара. Ну. Мене перекинес, йо? My master's plan for me was Dobra. ominously clear. Like these mindless hunters, I existed only to fuel him with souls, siphoning their energy to feed him and his wheel of fate. I had to break these bonds, while I still possessed my own will. Угу. У гэты момант укайны. Це далі сарафан. Зараз ми тінь переможемо і виберемося. This artifact seemed as though it was made for that unusual lock. Now the door could be opened. Зараз Каін зараз б'ецца не Разіэлем, альбо зараз гэта яшчэ пад пытаннем. Мне падаецца, зараз меч
ну бягучым моманце, гэта пытанне гісторыі яшчэ, таму што там мы пакінулі другую частку ў момант, калі перабудавалася гісторыя. У гэты момант частка, я не памятаю, вось там быў момант, калі ён узяў Soul River, Разіэль і аб'яднаўся Soul River'ам з мячом, ён аддаў частку душы сваёй у меч у гэты момант. І атрымліваецца, што хутчэй за ўсё зараз частка душы Разіэля знаходзіцца ўнутры Soul River'а, то бок у Кайна зараз у мячы. Магчыма, зараз я вось не памятаю дакладна канцоўку. Нерэчна тое, што мы праходзілі пару тыдняў таму, але там гэтыя вось мелкія моманты, яны могуць быць важнымі. То бок ён можа тэхнічна змагацца зараз Разіэлем, так што ты маеш рацыю. Я зараз не на 100% упэўнены. Ты трапіў гэты меч у топ-10 аніме зброі. Не аніме зброі, но думаю, даволі такая. Калі б гэтая серыя была больш папулярная, мне падаецца, Soul River лёгка быў бы адной з самых папулярных па тыпу зброй вядомых для гульцоў. Таму што ён такі вельмі асабісты і вельмі сюжэтам сваім асабістым, а не проста па тыпу зручная зброя. Я магу проста адчыніць гэту дзвер. Так, я магу яе проста чыніць. Цікава. Зноў ценю. Амаль як Frostmourne. Вось гэта вельмі нагадвае. Што гэта? Мы нейкую штуку атрымалі. Balance emblem. Я магу? Эмблем балансу. Трикінетычныя руны. Арканныя тамы гэтыя. Што яшчэ ёсць? Вы што ты? Cadaverous laceration. Новый скилл по типу. Угу. Ну ладно. Чё будешь от меня? И крови за их не собрать. Выбач, хлопча. Кроу я себе за перу. А ё-моё. Давайте просто сквозь туман пройдем. Нет? Ну ладно. Конечно, давайте вернемся яшчэ назад. Я могу просто выбегчы из этой крепости, але мне есть желание доследовать ее трошки. Тут мне падаецца і была зачыненая дзверь, і я таму шоў праз верх. Зараз у мяне ў гэтым неабходнасці няма, я магу просто прайсці. Прусмон, так, прабач, хлопча, я да гісторыі свету больш істотны, чым ты. Ну, прыкладна так. Ой, казаў не туды. Прусмон якраз трапіў у топ-10 аніме зброі, прымаючы ва ўвагу на змагання Артаса з Эриданом на канцы Frozen Throne. О, блин, ой, не нагадывай. Настолькі бойка там была, ні аб чым, на мой погляд. Настолькі вось... Што, вельмі падабаецца Frozen Throne, але вось апошняя сцэна, катсцэна мяне расчаравала тады. Я такі, блин, у вас столькі крутых катсцэнаў у гэтым самым Reign of Chaos, і у вас амаль ні аб чым гэта самае атрымліваецца. Давайте я гляджу гэтае месца. І у вас ні аб чым катсцэна, якая вельмі ключавая для гісторыі, і вы на гэтым спрабуеце прадаць яшчэ сабе дапаўненне World of Warcraft. Ну, камон. Вы можете трошки просто энергии на гэта ўбраць? Дзе гоблінцы? Гоблінцы пачакаюць. У нас атрымалася запусціць Defiance, таму Defiance у прыярытэце. Это было аніме. Не падобна. Я вось там паняцца магу, мне падаецца, так? Магу. Яшчэ хлопча. Мёбіус сказаў Кайну, што не важна, дзе знаходзіцца Разіэль, а важна, дзе калі ён знаходзіцца. Таму што Мёбіус хутчэй за ўсё запіхнуў Разіэля. Вось цікава, у які момант гэта адбылося, таму што так-то падзея другого Soul River'а была ў момант, калі гісторыя пачала ператасоўвацца. І мы не ведаем рэзультата гэтай ператасоўкі. Ой, паперхнуўся трошки.
Вось, невядома, як яна пераблыталася ў выніку. І Рызель просто страціў прытомнасць. У які момант Мёбіус мог запіхнуць Рызеля ў іншы час? Вось я не зусім гэтага разумею. На любым выпадку нам трэба знайсці Рызеля за Каіна зараз. Пытанне яшчэ, дзе ён знаходзіцца ўвогуле. На Don't Starve Together з Рэганай отправляется 100. Дякую, вялікі. Так. Йогомніцу мутавалі, бачиш? У зелену перерабіліся. Ну, тут паблюшчала трошки. Зноў жа, звярніце ўвагу, гэтая гульня раптоўна ператварылася... Ой, блин, ворагі зараз. Мы зараз больш у гэты самы у слэшер гуляем. Гэта не нагадвае Soul River, які мы гулялі дагэтуль. Гэта яшчэ не ўзровень Devil May Cry, але гэта ўжо больш слэшер, усё ж такі. Что если ты меня бьешь? Что коли не? Ну, сопча. Там вось у версіі ёсць нешта. Як мне туды трапіць? Двойного скока ніякага ў мяне няма. А можна выйсці, я бачу, 100%. Devil May Cry, The Vampire May Sting. Так. Мы так і не вызначыліся, чым ён смярдзіць. Ён не можа памыцца вадой, мы гэта ўжо разабраліся, так? Ён абліваецца спіртам, каб... О, халера. Ау. Можна павагі трошки да лорда вампіраў, а? Ён, значыцца, бярэ, карыстаецца спіртам, правильно? Ад спірта таксама пахне. І атрымліваецца, што ён смярдзіць спіртягай. Бясконца. Мы на гэтым дамовіліся? Нейкі вялікі... А, маеш рацыю. Можа быць, ён працуе нават зараз. The great Sarafan warrior. I had met him before. His sword and shield seem to have gone astray. Зараз я тут паспрабую. Там просто узмацнёны быў толькі ў пэўных кропках. А, ну так, то узмацнёны скок ёсць толькі ў пэўных кропках. Я не магу ім карыстацца, калі пажадаю. Ну, зараз не працуе. Так. А дзе тады яго шчыт будзе? А ёмы. Ом-ом-ом. Зноў яны з-пад зямлі лезуць. Што цікава, блока, по-моему, нават няма. Трэба паглядзець у налады, але мне падаецца, у мяне нават блока сумяшчае. Просто ў ноль. Давайте-ка на ладу залезем. Кирование. Перекинез, скок. Так, дзеянне. Красціся, окей. Левый shift. Добра. Глядзіцца, ладно. У мяне няма блока. Блок з'явіўся ў першым Soul River не было, у другім дадалі, а потым зноў забралі. У нас няма блока зноў. Так, магчыма, ён ужывае спірт з экстрактам лімона і іланга, каб армат быў добрапрыстойны. Лімончыкам прыснем. Такі
вельмі фэцкі будзе. Характэрныя карацей, потым будуць у... Ведаеце, вось у дэмонаў ёсць, што яны серай пахнуць, так? Пра вампіраў будуць гаварыць, што яны лімончыкам пахнуць. Прахода ніякага няма. Блин, гульня, ты мне трошки блытаеш. У вас тут крэпасць цэлая, а я не ведаю, куды я іду. Не падаецца, я хернёй зараз займаюся. Так, а не, вороги поляпшаюцца. Ну, бо типу змяніліся вороги, значить я в правильному напрамку. Калі ўжо новая серыя будзе. Ну, калі будзе. Там мужик нормально так наперакладаў ужо рознага. Ну, на жаль, не гэтага. Я забыўся, як гэтага мясовага конана варвара хочацца. Так, крыві папілі. Для тых, хто можа, ну, не быў на пачатку стрыма, давайте я яшчэ раз прабягуся, распавяду. Як пра прагрэс перакладу на дыск Elysium. Я планаваў яшчэ учора выкласці па магчымасці пераклад на Nexus Mods. Не паспеў, на жаль, не было часу, але пазітыўнае. Сёння скончыўся аўтаматычны пераклад гэтай самай дыялогаў па новай на палепшанай мадэлі. І рэзультат значна вышэй. Прыкладна, я бы сказаў, ну, не ў пару разоў, але дзесьці на трэць, на палову можа быць дакладна. Ён лепей, ён гэта вялікая розніца і вельмі адчуваецца. Я сёння коротенька прайшоў пачатак. Таму атрымліваецца, я запакую ў гульню, ужо запакаваў у гульню палепшаны пераклад, ужо патэставаў яго трошкі перад стрымом самім. А сёння буду разбяруся до канца з Nexus Mod, запампую версію, паспрабую я сабе ўсталяваць, упэўнюся, што ўсё працуе. Таму, у прынцыпе, можна, калі ўсё добра, ніякіх праблемаў не вызначыцца, будзе літаральна сёння ўжо на Nexus Mods пераклад дыск Elysium на беларускую у аўтаматычны варыянт. Пасля гэтага будзе ісці працэс аднаўлення яго паляпшэння. Займацца гэтым, ну, гэта займе пэўны час, то бок я буду выкладваць новыя версіі, як толькі яны будуць гатовыя. Плюс яшчэ з'явілася дапамога. Тут выклікаўся чалавек дапамагчы з гэтай справай. Вось. Опа, давайте. Не халера сабе, мы стелс. Нажа пахне лимончиком, як же он не здагадаўся. Tell me, where can I find your master? Quickly, Mobius is... In the tower. Good. Яшчэ можа карыстацца скіпідарам альбо ацетонам. Дык гэта ўсе варыянты, атрымліваецца, яны смярдзяць. Вось чым праблема так-то. То бок пра стэлс вампіра можна забыцца. Уявіце сабе, блін, ён жа у туман пераўтвараецца, калі, ну, там, дыстанцыя перасоўваецца, калі скрозь сцену вось так праходзіць, правильно? І вось уявіце сабе, ён пераўтвараецца ў туман, які смярдзіць. Смярдзючы туман такі набліжаецца, ён такі, о, не, толькі не вампір, калі ласка. Будь звычайным туманам, а? Вось. Аўтаматычны пераклад таму будзе выкладзены ў бліжэйшы, ну, час, то я спадзяюся сёння без ніякіх праблем. Penguin Censor, мы новыя здольнасці атрымаем. Я потом не буду карыстацца гэтай здольнасцю, бо неабходнасці няма. Вось. Плюс тут вызваўся чалавек дапамагчы з ручным перакладам, таму справа можа пайсці хутчэй. У вас ужо будзе версія, якую можна гуляць, і гэта не канец сусвета. Але пазней будзе, яно па крыху будзе яшчэ паляпшацца і станавіцца больш дасканалай, скажем так, у больш чалавечы выгляд прыходзіць.
Вось, так што ўсё выглядае вельмі пазітыўна, я вельмі шчаслівы гэтым. Так, я магу? Ну, атрымаецца, сюды трэба ісці, у меня варыянту няма. Цвёрды знак прыбраў. У тым месцы, дзе ён быў, ужо дакладна дыялогі ўсе замяніліся, таму хутчэй за ўсё замянілася. Я не перапакоўваў шрифты, то бок, вось гэты нумар, там тое, што мы на тэсце яшчэ праганялі на стрыме, просто значок нумар, я не выпраўляў. Зноў жа, перапакоўка шрифтоў гэта 2-3 гадзіны. І я не думаю, што гэта будзе капздак, калі яно я адпраўлю як ёсць. Вось, таму што гэта літаральна адзін там выпадак, калі такое ёсць, дзе гэтага перапакоўваць усё трошкі шкада. Вось, просто шкада шчыры часу. Так што будзе вось гэтая штука. Цвёрды знак, ён больш нідзе не выкарыстоўваецца, яго запакаваць добра, і можна перажыць без яго. Плюс яшчэ ў мяне ёсць некалькі літраў, якія я планую таксама запакаваць. Гэта я зраблю ўжо ў наступнай версіі, так што я думаю выпусціць з тым, што ёсць зараз у пэўным моманце. Стоп, зараз не ідзе. Яму не балюча ад яго? Не ведаю, спытаю яго. Ау. А у меня телекинез, ё. Что зробиш за этим? А ты что зробиш? Это хлопша не ожидает телекинезироваться. Ну что, меня пустить? Пустили. Добро. Это мы увежу, я так разумею, до Мёбиуса идем. Пытанне, а вось што будзе, калі мы заб'ем Мёбиуса? Это тэхнічна не будзе той істоты. Ну, кроме Мёбиуса ж ёсць яшчэ гэтая пачварка, якая кантралюе Розьеля. Злодзеі не скончваюцца ад гэтага. Так, то мы там прыйшлі, атрымліваецца, шукаем іншы проход. Вось гэта, так? Куды я зараз іду ўвогуле? Вельмі складана арыентавацца. Цікава, прыйшлі. Окей. Добра. Что это за место, где я просто сховал эти малюнки? Не той бок. Только улево и управо, так? Блин. Вось зараз гульня трошки ламаецца, каб вы разумелі. Я націснуў уперад зараз. Зараз я націснуў улево. Я натискаю улево, и я паўзу назад. Я натискаю улево, а зараз уперад. Добра. Я натискаю улево, и зараз назад. Як мне уперад-то, блин, просунуть его? Я затиснуў улево, и зараз улево просто ён тягне, так? Зараз снова улево. Я на ту же самую кнопку натиснул. Униз. Уверх. Управо. У гульня, что за холера? Я не разумею, як гэта працуе. Мне падаецца, зразумеў. Я магу толькі цягаць
Ды што ты будзеш рабіць? Толькі ў той боку, які я з якога я зачапіўся. Ага. Навошта гэта тады? Зразумеў, калі адпускаеш, ён вяртаецца назад. А давай свой шчыт. Мне ён патрэбны. Мы там на статую патрэбна Malik's прычапіць. missing shield. I hated to restore his dignity, but I would need to return this to his monument before I could progress. А ё-моё, вылезлі. Вось зараз літаральна Devil May Cry зараз быў. Тыпу, не падлуначаны нічым, просто вось гэтыя зачыненыя дзверы з сцяной нейкай. Літаральна гульня просто такая, я буду слэшером зараз. То бок Soul River быў усё ж такі, не ведаю нават чым яго параўноўваць. У той момант, калі гэты самы гэтая гульня вырашыла быць проста слэшером. Defiance. Можа не варта мне гэтым шляхом ісці, можа мне трэба просто там праз низ? Блин, я не ведаю. Я што заблукаў. Я ў тым месцы ці не ў тым? Это будзе зараз пад'ём уверх, так? Это пад'ём уверх, не ідзем туды. Вось што, а з фіксаванай камерай трошкі складаней, арыентавацца на мясцовасці. Хоць і змагацца і лазіць паркур увесь становіцца трошкі. Ну? Што? Окей. То бок мне ўсё роўна праз верх патрэбна прайсці там. Ау. Ніякай павагі да лорда вампіраў. Ды што ж ты будзеш рабіць? Эй! Я тут пафосна такі хаджу, прыгожы. Усім не паважаюць пенсіянера, блин. Вампіра. Ой, не то я скарыстаў. Так, то бок мы ідзем праз верх зараз. Спадзяюся, выйдзем. Ну, ў зале можа тады просто тут саскокнуць. Але зараз гэта не дапаможа, то я нават не ведаю. Где-то там, хлопец, хоть сюда. Не? Он передумал. А, нет, ты что, я еще живу. Ладно. Я ще раз заблукав. Так, блін, мені придеться знову помилку зробив. Ні, тут можна пройти. Так, а куди йти тоді? Улево? Не, это турмы. Нам там треба було скакати не назад, а вниз? Где конкретно?
Бо зараз я у кафедральным гэтым саборы, я літаральна напрамка нават не памятаю. Мне патрэбна вярнуцца альбо здабыць меч, альбо здабыць шчыт. Ну, шчыт я ўжо здабыў, мне трэба атрымліваецца альбо вярнуць гэты шчыт, альбо знайсці меч, дзе ён знаходзіцца. А, я ўжо гэта зрабіў. Ну, добра. Атрымліваецца, калі гэта мне літаральна патрэбна меч знайсці да таго, як я траплю. Блин. Зноў я прыйшоў. Блин, я заблудаўся. У мяне нейка. Мне падаецца, мне канкрэтна за камеры напрамак. Я напрамак трошки быццам бы губляю. Але што ж ты будзеш рабіць? Калі я пройду праз низ. Это ж один, я у один той же пакой траплю, не? А, не, пачакай, як пра які низ. Тут же няма ні халеры. Атрымліваецца, управа мы можам трапіць, і гэта будзе у нас... Давайте праз турму тады пойдзем. Бо справа мы знайшлі шчыт, правильно? Тут мы праз турму, можа, знойдзем меч. Пройсти, добро. Але ж я зараз вяртаюся літаральна туды, адкуль я ўзровень-то пачаў. У мяне адчуванне зноў ужо памылкі. Я уже полностью до конца готов буду идею пробивать, потому что о чем бы не. Я могу з вулиці кудись трапити. Оп. Ось так, наприклад. Мені подається, я зараз гульню зламаю. О, я сам на початок гульні трапив. Ну і малайчина, а? Вось цікаво будзе, калі я траплю до дзвярэй, праз якія я не магу прайсці, таму што ўжо ўсё. Яны там зачыненыя, напрыклад. А не, на той же самый балкон трапляю. Добра. Так, о, блин, да навошта? Ну, навошта я гэта зрабіў? Ось, навошта? Я же ведаў, што там будзе. Кайн такі. Топографічны крытын просто такі. Я не ведаю, куды я іду. Я выразаў ваш замак ужо 3 разы, і я не ведаю, як прыйсці, куды мне патрэбна. Сарафан уже такія. Ну, калі ласка, сыдзі, хопіць нас тэрарызаваць. Ён такой, я не ведаю, як выйсці адсюль. Зноў мы я ў гэтую пячору трапіў. Але ж гэта не тое, куды мне патрэбна, так? Шляху назад няма, то бок, ну, ўсё, тупік. Мне наперадзе вечнасць можна трошки пашвэндацца. Вось, літаральна, думкі старажытнага вампіра. А, вы ведаеце? Карацей. Я чытаў Брэма Стокера Дракулу ўжо даўно. Я вось гэты момант забыў, але не так даўно ў цютары нагадалі мне. У кананічныя, карацей, вампіры, Дракула ў тым ліку, яны, пасля таго, як пераходзіць у стан вось гэтага андэда, ну, вампіра, па сутнасці, яны, насамрэч, тупыя. Праблема ў тым, што яны літаральна гэта, ну, кананічны вампір, то бок ён бярэ і ён тупее, калі становіцца вампірам. Дракула быў яшчэ крутым плюс-мінус, хаця але ж ён нават быў трошки дзіўнаватым такім чалавекам. Вось, калі вы пачытаеце Брэма Стокера, зразумееце, ён трошки такой, ну, не той, каб супер разумны. Дык вось, пры жыцці сваім
гэты лорд ён быў насамрэч геніяльным чалавекам, ну да таго як ён стаў дракулай. Вось. І ён выбітны ў сваім сэнсе, плюс ён яшчэ і шляхта, і гэта дазволіла яму пражыць там 100-200 год, каб ну да падзей кнігі, каб захаваць, скажем так, свой розум і трошки развіцца. Таму што літаральна яму тыя, хто былі больш маладыя вампіры там, яны, ну там жанчыны былі, яны адкаціліся на ўзровень дзіцятак літаральна. Ну яны тупаватенькія. У Дракула таксама, і толькі гэта дапамагло ўвогуле героям у самой кнігі пра Дракулу, скажем так, перажыць гэтага вампіра, таму што ну перамагчы яго. Таму што вось ён тупаваты. Як вы думаеце, вось зараз Каін дастаткова кананічны вампір, такі швэндаецца, просто не ведаю куды ісці. Я чытаў Брэма Стокера, здаецца, у інтэлектуальным здольнасці у Дракулу ўсё было даволі добра. Там літаральна ёсць момант у кнізе, які гаворыць, што па тыпу о, адчыніліся частка. Там літаральна ёсць момант у кнізе, мне нагадалі з ангельскай вікіпедыі, так? І гэта яшчэ важна, што калі вы чыталі на расейскай, там вельмі прадзёўбаны пераклад у кнігі. Яна мае вельмі вялікую розніцу ад арыгінала. Таму вы можете не ведаць гэтага моманту, таму што яго просто магло не быць. Я сам такога не памятаю, але потым ну цытата ў Твітары, літаральна чалавек скрын кнігі, скажем так, не скрын, а там гэты прынт кнігі закідвае у чатку, абмеркаванне на гэту таму ідзе. Я такі, блин, там реально напісана пра тое, што ну яны адкатваюцца ў сваім развіцці вельмі моцна. Дракула, ну канкрэтна Дракула, ён плюс-мінус быў разумны, але ну часткова жывёлка такая яшчэ. Вось. І ён паліўся, ведаеце, ён быў не настолькі незаўважна, што ён быў нейкі дзіўны, гэта было заўважна. Гэта нават калі проста чытаць, ён трошки такі, ну нагнетаючы такі хлопча. Вось, і гэта больш за таго, што ён літаральна розум згубіў. Ён просто за 100 гадоў 200 плюс-мінус яшчэ адукаваўся назад, скажем так, развіўся. Не зусім жывёлка ўжо стаў. Ось. Як Маск, о, блин, я сёння я столькі не думаў пра Рымскую імперыю сёння, колькі не думаў за апошні год. Так, я, блин, не бачу ні халеры. Камера, ты не дапамагаеш зараз. Ты дагэтуль дапамагала, зараз не дапамагаеш. Лятай там. І ты палятай. Узгадываю яшчэ экранізацыю 34-го года з Бэлай Лугаш, там быў досыць інтэлектуальным. Ён быў досыць, ну, па тыпу не зусім жывёлка, а па тыпу жывёлка, але ён, ну, у кнізе трошки заўважна, што з ім нешта не так. Ведаеце? Ну, гэта відавочна становіцца па кнізе вельмі хутка. Таму што там пачынаецца з адваката, які прыехаў да яго у яго маёнтак. Ён такі трошки, ну, паліцца, калі шчыра. Калі не ведаць, ну, яшчэ галоўным героем і галоўных герояў у кнізе вельмі ратуе тое, што ён, ну, скажем так, Дракулу ратуе тое, што ён не што навокал ніхто не ведае, што такое вампіры. Вось, гэта вельмі вялікае ўзмацненне для яго. Ну, па тыпу, вы ж не ведаеце, як ён працуе, як з ім ваяваць, што гэта ўвогуле за халера, чалавек, не чалавек. Ён яшчэ не паліцца, ён там, яму патрэбна, ну, ему дапамагае шмат людзей яшчэ, яму, ну, каб бы ён увогуле існаваў, таму што ён же праз ваду прайсці не можа. Шмат умоў, карацей, каб вампір працаваў. Вітаначкі. Вітаю. Добрый вечар. Псіхічны нейкі. Ну, вось там ёсць такі момант у кнізе, што, ну, мне, не ведаю, ён не той, каб дурны, але у параўнанні з іншымі ён трошки здзіўнаваты. А вось дзяўчыны, якія з ім былі, яны літаральна не зусім паводзяць сябе як людзі. Таму што яны занадта маладыя, скажем так, вампіры. Вось у гэтым праблема. І плюс, зноў жа, амаль апошняя глава, там у самым канцэ моей кнігі, пачынаецца пра тлумачэнне, што яны рэальна тупаватыя. Ну, там не тупаватыя, а па тыпу гаворыцца пра тое, што яны ў развіцці сваім адкаціліся да ўзроўню дзяцей.
пасля таго як сталі вампірамі. Ось. Так што ў прынцыпе зараз тое што я не магу знайсці я пра што я спрабую вам патлумачыць што тое што я зараз не магу знайсці шлях куды мне ісці ў гульне гэта не я тупы а я спрабую касплеіць спраўнага вампіра. Так, у меня есть меч. Я забрал его там. Можно вернуться назад и поставить на статую. Дякую, великий. Там? Что у меня там? А, я секреточку отчинил. Дякую, великий, дякую, великий. Ну, улетел. Где он там? Он еще живы, не? Помер. Так, засталося адзінае, гэта знайсці, дзе гэтая, блин, статуя зноў. О, глядзіце, хлопча. Ідзе адсюль. А вось і статуя. Правильно? Я правильно ўсё знайшоў? Ну, а вы сумняваліся? У Каіне. Дзе замаюся? У сэнсе пра гульню, альбо як справы? Абодва? У гульне зараз мы праходзім, атрымліваецца, трэцюю частку, ну, яна як атрымліваецца ў серыі, іх усяго 5. Да блин, ты задзёбаў? І што ты будзеш рабіць? Магу я тебе ударыць сёння, не? Так вось, мы гуляем у Legacy of Kain, то бок гэта серыя мае 5 частак. Мы гуляем у 5-ю частку, апошнюю з існуючых. На жаль, больш не будзе. Але гэта ўся я гуляў не ў усе часткі. Мы праходзім толькі ў асноўным там серыю, дзе ёсць Разіэль персанаж. Ой, зараз мы не за яго гуляем, на жаль. Тут у гэтай частцы нам даюць пераключацца паміж двума рознымі персанажамі час ад часу. І кажу, не халера сабе гісторыя такая, ну, заблытаная. Таму што тут і скокі ў часе, і вампіры, і свой сусвет, і рознага мелкага. Карацей, да халеры ўсяго. Всё, ну так забіць яго. Добра. Вось, так што пакрыху. Ну, зараз яна нагадвае больш слэшер, гэта канкрэтная частка, і мы пакрыху прасоўваемся ўнутр. Сюжэта расказваць доўга. Яна... Зараз. Мы зараз ідзем за чарадзеем, вось, гэта персонаж Каін, так? І мы зараз ідзем за чарадзеем часу, які мастермайндзе тут, карацей, усю гісторыю гэтага сусвета і спрабуе, ну, робіць нешта ў сваіх мэтах. Мы так і не ведаем, чым яго мэта нават. Ён заўсёды ўсё блытае і падстаўляе так, каб, ну, ён раздаваў у выніку 2 вампіраў, Каіна і Разіэля сваімі дзеяннямі. Вось, за гэта мы яго спрабуем зараз забіць. Вось, за Каіна. Ідзем да яго. Спрабуем трапіць. Таму што ён-то ведае, гэты чараўнік часу, блин, ён заўсёды ведае, калі мы прыйдзем. Ён ведае, блин, да што ж ты будзеш рабіць? Ён ведае гісторыю наперад, і ён ведае, калі мы з'явімся. Таму тут складана яго, ну, нечакана сустрэць. Гэта атрымліваецца тады, калі ён ужо нас чакае. Вось такая складанасць з гэтым ворагам. Так, а дзе мне? Дзе я? Ага, вось гэта ёсць. Ворагі? Добра. Добре. Ау. На жаль, блока няма. Забрали з другой частки Power River. Я бачу. Ага. Мені цікаво. Так. Мы на самом деле шукаем лимончик, так, каб ім прыснуць. А у самого справы вельмі няблага. Я учора вельмі шчаслівы. Ну, я сёння скончыў другую версію аўтаматычнага перакладу Disco Elysium. Нават праверыў я трошки перад стрымом. Не паспеў заліць на Nexus Mods.
гэта буду рабіць пасля стрыма, таму вельмі шчаслівы, што ў мяне атрымалася і, ну, скажем так, прагрэс за апошні месяц вельмі відавочны, таму што месяц назад нічога не было, я нават не ўпэўнены быў, што я магу за гэта зрабіць. А зараз у мяне ёсць цэлы пераклад, які нават нагадвае сапраўдны пераклад. А не абы што. Вось. Ну, разбіў. А далей? Ага, одну частку мы зрабілі, а гэтую што мы робім? Не разумею. А ці у Літве, ці ў Польшы? Я ў Польшы. У Варшаве, калі дакладна. Ёсць. Адчынілі дзверы сабе да канца. Я так разумею, вось гэта навошта? Навошта тут гэтая дзвер? О, глядзіце, чакаюць. Ведаеце, што самае весёлае? Яны там вельмі ўдала стаяць. Оп. Пайшоў. О, не. Блин. Мана скончылася. Што, яшчэ страляе нехта? Блин. Скончылася мана ўся. Адкуль вы яшчэ ўселіся? Прыгожыя такія. О, глядзіце, глядзіце, глядзіце. Зараз бярем. Хоць сюды. Хлопцы, хоць забіраемся. Мне ёсць што распавесці. Блин, амаль атрымалася. Ждаў выкінуць іх усіх проста. Крабікі? Там сапраўды ў рэжым крабіка я перайшоў? А, не, гэта рэзервіўскі прикол толькі. Так, можам там уверх прайсці. А тут увогуле нічога не можам зрабіць. Ну, добра, пайшлі далей. Прыгожыя краявіды. Я не ведаю, я так разумею, просто Defiance... Гэта не рэмастер, так? Яна выглядае, вось яна такая і была. Атрымліваецца, няўжо рэальна нават тэкстуры не палепшаныя, таму што выглядае даволі, ну, няблага. Окей. Так, меч увогуле топчик. Зламалі мост яшчэ. Гэты меч увогуле цэнтр гісторыі у... Гэты меч называецца Soul River, і ён цэнтр гісторыі ў двух частках гэтай серыі. Таму што дзве часткі так і называюцца Legacy of Kain, Soul River 1 і 2. Вось, таму гэты меч вельмі ключавы для сюжэта. Что это такое? Собрали один декоративный меч. О, одразу двоих поднял. А это меч тых дверей, якімі цікавіўся. А, логічна, так. Тут мне атрымліваецца яшчэ один патрэбна. Так, тут можна прайсці скрозь гэтае і наверх падняцца яшчэ. Давайте наверх падымемся, паглядзім. А, окей. Вельмі цікавае месца. Добра. Там один уже був, там було два утикнуто. Але такого ж кшталту, яны вельмі падобнае. Окей, пакуль не ведаю, што тут увогуле глядзець. На падлозе малюнак Орды з Warcraft. Сур'ёзна? Тут? А, не, гэта ж сімбаль Ой, гэтага... Кайна, гэта кайнаўскі сімбаль. У яго у першым другім Soul River было. Такое. А
што я тут магу зрабіць? Я што, усё? Атрымліваецца мне назад? Толькі пакой гэты навошта тады? Сапраўды, я нешта не працую, ні халера. Пайшлі назад тады, паспрабуем. Кубики шукай, рано яшчэ. Я не жадаю ламаць гэтую гульню, дайце мне прайсці яе. То я так, блин, хутка традыцыя будзе ламаць гульні. Пробуем вернуцца. Ну, а можете улетать, конечно? Дякуй. Дякуй. Оп, давайте. Паспрабуем зараз гэтай дзверы адчыніць. А, сапраўды. Я думаў, што там два. Я не заўважыў, што там аднаго не хапае. Так, сімболь сарафанаў і нейкі зноў механізм чалавечы. Не хапае агня вось тут. Окей. Кручу. Яшчэ кручу. Curious. Чтоб This то не было. artifact, joined with the relic I discovered earlier, appeared to be but one fragment of a larger emblem. This shard was endowed with elemental fire, enhancing both the Reaver and my telekinetic powers. Добра, гэта элемент агня, які дадаўся у... Ага. Телекінез карыстаць. Раз, запалілі. Оп, два запалілі. А я могу эту штуку развернуть яшчэ? Блин, там прыйшлі ворагі нешта. Так? А можете зайсці сюды, калі ласка? Мне там ні халеры не бачна. Ды блин, дайте прайсці. Зноў будзе цудоўнае месца, я ні халеры не буду бачыць. Цікавая бойка, так? Вельмі файненька. Я ўсё бачу. Мне весело глядзець, як усе летаюць уніз, бо учора глядзеў джентльменаў, і хлопец ляцеў са шмат парахойка. Гэта ж ты пра поўны метр, так? Пра фільм, а не пра серыял, так? Таму што я паглядзеў серыял, а вось поўны метр ўсё яшчэ не глядзеў, мне я таму цікаўлюсь. Так. А серыял глядзеў? Вельмі рэкамендую, калі што. Мне спадабаўся. Так, ну... Запаліў. Эту штуку я крутить не могу больше, так? Приехали. Окей, ладно. Може я зараз секреточку якую пропустив з-за этого? З-за того, що порядок не той зробив. Серіал покуль глядиш. Добре. Я даю спойлерити нічого не буду. Поўны метр таксама варта прагляду. Я вось даведаўся пра поўны метр толькі пасля таго, як дзесьці ў сярэдзіны серыяла даведаўся пра поўны метр. Магчыма, я зараз хлусню нейкую раблю. Куды я іду? О, у меня ж телекинез заявился, правильно? Новый. Вось, запалили раз. Полили два. Не холеры, собі у вас технології. Я казав, чел, треба інвестувати у парашути. Окей.
Ну, Каін, що ти робиш? Зараз прийде з самого початку скукать. Пам'ятаєте боса я де убав у першому Soul River я побував? Так, у першому Soul River, там, де клановець під водою. Ну, блін. Вось там наскакався я. Ага, вось так. Усё ж таки гульня па краху ператвараецца ў платформер. Хутка і кубікі з'явяцца, так што не бянтэжцеся, кубікі яшчэ будуць. Зараз Каін мыслитель будзе прыдумваць, як праходзіць, куды кубікі перастаўляць. Так, тут можна прайсці, і тут там нічога няма. Мёбіус, адчыняй. Я прыйшоў час вярнуць, як быў. Here you are at last. I see you found a fragment of the balance emblem. This will be of even further use to you, if you can find the other three. Now, shall we? Yes. Let us continue our conversation, but on a somewhat different footing. Now, what do you have to tell me, Mobius? You cannot kill me. We both know that this is not how or when I die. Death is not the only possible outcome. Your delusions of fulfilling the vampire's foolish prophecies have badly distorted your judgment. And Raziel is not what you think. You dare imagine what I think. So, you prevented Raziel's soul from entering the Reaver. Do you believe for a moment that by this you have averted your fate? Or his? Or that of Nosgoth itself? Your manipulations are pathetic. Yet Raziel retains his free will, and that's what frightens you, isn't it, Mobius? You cannot see his path, and so you cannot control it. And neither can you. Yes, Raziel is shrouded from us, but we see the ripples of his potential actions, and every path he might choose leads to the same outcome. He will kill you, Cain. In sparing Raziel, you have written your own death sentence. You still have not answered the question I came to ask. Where is Raziel? He is not, in a true sense, here. Not now. Don't try my patience, Mobius. What have you done with him? He is contained. In time, it may be safe to release him. His destiny must be completed. He will enter the sword. But until that time, he is dangerous. Far more dangerous than you could understand. And your incontrovertible evidence? The answers are plain, if you know where to look. Go west of the pillars. There you will find a testament written in stone. But stones too can lie. Окей. Ми як мінімум у Pillars of часі. Nosgoth Блін. stood pristine against the horizon. To the west, I would find the enlightenment Mobius felt I lacked. Так, давайте не спешаться. Заберем ось гэта, тому що у катсцені гэта было зауважно. Здоров'ячка собі. Так ось, для тих, хто не ведае сюжэту альбо што адбываецца, бачыце, вось там далёка дзіўная быццам бы тэкстурку паплавіла насамрэч. А насамрэч гэта не паплавіла тэкстурку, гэта асабістасць сусвета. Гэта сусвет літаральна трымаецца на, ну, яго, скажем так, жыццё гэтага сусвета трымаецца на 9 слупах. Вельмі фізічных слупах. То бок гэта яны і ёсць. Яны ідуць самай глыбіні сусвета, у самы-самы верх яго. І гэтыя слупы, кожны прызначаны даволі абстрактным рэчам. Напрыклад, час, там баланс, альбо дзяржава, там нешта такое, па-моему, ёсць нават па тыпу слуп дзяржавы. То есть даволі абстрактныя рэчы, ну, некаторыя з іх. І атрымліваецца так, што без гэтых слупоў у сусвету, ну, хутчэй за ўсё кабзда. Мы нават бачылі результаты гэтага. Каін спрабуе выратаваць адначасова сусвет
і, скажімо так, захаваць сваё жыццё. Ну, адначасова две рэчы. Ну, я так разумею. Я думаю, што як мінімум з адной я маю рацыю, так? Тут пасяўной ёсць, не, яны не настолькі прасунутыя, таму як ёсць, жывуць як могуць. Дык вось, атрымліваецца, мы зараз у часе, мы былі дагэтуль у іншым таймлайне, у якім слупы былі знішчаны, і Каін парабаціў увесь сусвет. Мы зараз гуляем за чалавека, за вампіра, які ў выніку стаў тыранам-вампірам. Вось. Але мы зараз назіраем сусвет, Каін змяніў, ператусаваў гісторыю, і зараз мы як мінімум у той кропцы часа, калі гэтага яшчэ не здарылася, нават слупы не пашкоджаны былі. То бок ёсць верагоднасць, што мы можам выратаваць гэту сусвет, магчыма, атрымаецца, але мы не ведаем, якой версіі сусвета мы зараз знаходзімся, таму што мы не існавалі да моманта знішчэння яго, то бок, ну, мы неяк у блытаніцы зараз сусветнай. Вітаю Эріку, вітаю ўсіх, дзякую вялікі за рэйд, дайце-ка я шатаут дам. Ось. Ўжо, дзякую вялікі, што Арган, што закінуў шатаут. Elden Ring, ну, нешта падобнае ёсць. Вось, толькі гэтая гульня, ну, значна старэй. Вось, яму зараз Мёбіус, гэта чараўнік часу, які увогуле спрабуе гуляцца з гэтым часам і, скажам так, заўсёды падстаўляе Каіна такім чынам, што ён у выніку знішчае гэтыя слупы, ну, ён павінен у тым знішчэнні слупоў, і ён жа становіцца альбо тыранам, альбо загінае, там літаральна выбараў Каіна не шмат. Вось, і вось гэты Мёбіус, мы да яго прыйшлі, Мёбіус як звычайна збег і сказаў, што ідзі на захад, можа быць, нешта даведаешся. Каін шукае Разіэля зараз, другога персонажа гэтай гульні і серыі, які зараз не пад уплывам часу, то бок ён можа ствараць парадоксы і змяняць плыню часу. У выніку, калі Каін знойдзе Разіэля, ёсць верагоднасць увогуле змены будучыні. Вось прыкладна у нас такі расклад. Так, ну што, паляцелі. Мы зараз пераключаемся на Разіэля, вось я вам распавёў, так? І мы зараз нас гульня перасоўвае на пункт гледжання Разіэля. Другое персонажа ў гэтай серыі, ён у сусвеце памёрлых зараз. Ён нават не ў матэрыяльным сусвеце. Вось. І ён спрабуе з яго выбрацца. Дайце я пагляджу, як захоўвацца ў гульне, бо калі яна вылеціць, гэта будзе вельмі шкада. Так, захоўвацца патрэбна... ну ўсё. Захаванне паспяховае. Дзякуй вялікі гульня. Вось. Таму я гуляю ў грузавікі, проста сеў і паехаў. Ну, а як жа сюжэт? Нападаць, вам зараз дзве душы аб'ядналіся зараз, не? Оп. Разіэль трошкі іншы вампір. Калі Каін такі больш, ну, не зусім класічны, а больш нам знаёмы вампір, то Разіэль хоць і быў такім вось класічным вампірам, але ён у пэўны момант памёр. Нават для вампіра. Ён трапіў у бездань. І яму вярнулі яго цела, ужо пашкоджанае, зараз мы ў тым стане, як яно было. Яму вярнулі яго цела. Мы зараз гуляем за зомбі-вампіра з розумам, ад якога што засталося, то і засталося. Куды ён пабег там? Для сюжета я гуляю в РДР 2. Ну, блин, да халера ж, чаго ёсць для сюжета пагуляць так. Не абавязкова грузавікі. Так. Што мы увогуле? Добра. Некае незразумелае месца. На кладбішча дзесьці ходзім. У сусвеце памёрлых-то. Вось, і Разіэль цалкам зараз спрабую проста выбрацца. Ён зараз пад уплывам істоты, пачваркі такой лавкрафтянскай, якая засела ў самым нізе слупоў сусвета гэтага. Вось, што за яна, я ўсё яшчэ не ўпэўнены, нейкая старажытнасць. Не ведаю, я складана патлумачыць, таму што я не ведаю. Не.
Добре, не сюди. Пры гэтым, нягледзячы на тое, што зараз падзеі ідуць нас пераключаць паміж двума персанажамі, мы не ўпэўнены, у якім часе яны знаходзяцца. Кожны з іх. Калі з гэтым самым... Ну, камера? О, дзякую табе. Калі з Каінам плюс-мінус зразумела, Каін знаходзіцца як мінімум да знішчэння слупоў і ў часе, калі існавала такая дзяржава, як Сарафан. To depart this place and continue my journey, I would have to find the means to open it. А што мне? І дзе іх шукаць павінен? Ну добра, значит я просто назад прыйшоў сюды паглядзець і пайшоў назад? Ну добра. Вось, нягледзячы на тое, што я зараз пераскокваю паміж двума імі, атрымліваецца такая сітуацыя, што я не ведаю дакладна, у якім... З Каінам плюс-мінус вызначыліся, гэта старажытнасць, яго час, дакладна старажытнасць, глыбокая старажытнасць, то Разіэль невядома ў якім часе зараз, увогуле. Сарафан радыё? Не, гэта інша. Там Сарафан па тыпу паляўнічыя на вампіраў, скажем так. Яны зладзілі крыжаковы паход супраць вампіраў і знішчылі большую частку вампіраў у старажытнасці. Вось Сарафан як фракцыя існуе зараз у гэтым часе ў Каіна, таму што ён літаральна ў іх крэпасці, і там яны вось такія, як яны былі раней. Што калі што, адзін Сарафан, вось Разіэль, ён у мінулым, у далёкім мінулым, калі ён быў чалавекам, ён сам з гэтых людзей Сарафан, якія знішчалі вампіраў. Іранічна, што ён стаў вампірам, так? Што гэта? О, сакрэтачка яшчэ. Чакайце-ка, я не магу сакрэтачку забраць, пакуль я з этімі памёрла? Блин. А што мне рабіць-то, гульня? Не падкажаш? Некий Ньярлан Хатеп со света снова. Я не ведаю, кто такой Ньярлан Хатеп. Кто такой Ньярлан и чему он Хатеп? А я вось не ведаю. У Разіэлі, калі ён... Разіэль зараз падмацаваў Soul River, так? Вось он свеціцца нават. А што яму гэта дае? А, таксама выбух. Ну, падябаў яго. Яшчэ кудысьці ідзем. Добра, вядзі мяне гульня. Хочется вернуться назад у слэшер, ды як бы і так у слэшер гуляю. Яна літаральна, ну, калі першы, другі Soul River, гэта чыст, ну, такая больш пазлы нават. Як слэшер яна працуе не вельмі, ну, калі шчыра, бойкі там не самая прыемная частка. Ну, вось. Так-то сюжэт, я бы сказаў, што ўвогуле ў серыю Каіна мне так, можа быць, ёсць часткі, якія адрозніваюцца, але яна адчуваецца так... О, зноў гэтая цема. Пры гэтым Разіэль б'е іх проста без праблемаў у адрозненне ад Каіна. Вось, то я бы гуляў гэтую серыю дзеля сюжэту. Потому што сюжэт я, ну, здзіўлены, вельмі неблаго. Агульна там, ну, гэта можа гульня нулевых гадоў, а першы, як мы вызначылі, першы Soul River 99 год, другі Soul River 2001. Я не ведаю, якого года там яшчэ ранейшая частка. Так, гэта я не магу. Тут я магу пролезці? Гэта вельмі пачварны лаўкрафтавы монстр. Окей. In this crypt, I discovered ethereal gases rising from the moldering corpse within. As I neared, I felt a distinct spiritual pull, and the closer I approached, the more that pull intensified. Окей. Угу. Так, треба знайти кнопку гэтую. Кнопка... Spectral Shift мне патрэбная. Папярэдні рывер, наступны рывер на нумпаде 5.
Мне патрэбна заціснуць яе. Ага, окей. Заціснулі яе і націснули кнопку актывацыі. У мяне ўсю клавіатуру зараз. Тут танец просто на клавіатуры. Я націснуў J і нумпад 5. In the end, it was not difficult. I projected myself down into that tomb and found myself reborn into the material world. It was a loathsome vessel, but with an effort of will, that too could change. Ні халеры сабе. Мы літаральна пролезлі ўнутр трупа і ажылі як ён. Пры гэтым змянілі яго форму. Ударыць камень, каб зарядзіць рывер. І сэнс мне ў гэтым. Давайте поб'ем далей. Давайте я захаваюся. О, новое захаванне зрабілі. Добра. Можем вярнуцца назад, атрымліваецца, дзесьці пайсці наперад. У свеце жывых у нас насамрэч шмат варыянтаў, што рабіць. Мы можам вярнуцца да пачваркі гэтай на пачатку. І там быў магчымасць выплыць на паверхню кудысьці яшчэ. Блін, яна мяне задушыла і адправіла... Халера ж ты. Яна зараз мяне забіла і адправіла ў свет памёрлых. Я ж, ну, ён жа не жывы ўжо, Разіэль. Ну, зусім не жывы. Нават па мерках вампіра, так? Так, і зараз. Танец клавіатурны. Стрімер The Леліске. Зараз гуляю League of Legends. У мяне такого нават у спісе няма. Беларус у сэнсе на беларускай гуляе? Або як гэта выглядае? He says she won't go near the place. I tell you, the pillars are haunted. Haunted? I heard a woman's voice talking and moaning, and there was no one there. How many vampires have you killed? And you can't face down one ghost. I knew who these were. Vampire hunters, scouring the countryside, destroying what had once been my kind. My God, what is that? A vampire or a demon? Where? Here. Get him! Цудоўно. Quickly! No mercy. Цудоўненька. Давайте-ка я зараз на паузу поставлю. Я зараз яго хутенька сабе дадам. Вось. Бо... Колькі трупаў зараз у той труне. Халера яго ведае. Мы будем там даставаць іх, пакуль яны ўсе не скончацца. Так. Блин. Twitch. Где там? Добра, дадаў. Недавно з'явіўся, але вельмі актыўна і хутка расце. Добра, добра, няхай. Няхай працягвае у тым жа тэмпе. Блин, я продёбаў зараз Twitch свой. Дайте мне момент зараз, я воюю з Twitch'ом. Угу. Добренько. Вяртаюся до гульні. Так, зараз галоўнае пальцы ў гэтай гульне правільна пакласці на клавіатуру. Мы зараз яшчэ біцца будзем, я магу не трапіць па клавішах.
Гэта паляўнічы на вампіраў. Яны тут бегалі просто па тэрыторыі, шукалі якіх-небудзь вампіраў. Як вядома, знайшлі. Атрымалі, што жадалі. Адзіны мінус Разіэля. Пакуль я ў свеце жывых, я бясконца губляю здароўе. Разіэлю складаненька трошкі існаваць у свеце жывых. Таму мы ў бясконцай бойцы за сваё жыццё. These were Mobius's hunters, mercenaries enlisted in his crusade to exterminate the vampires. His insignia was unmistakable. But this meant Мы ў другім крыжаковым паходзе зараз. I had lost 500 years. У нас розніца 500 гадоў. Then I knew what ghost it was that haunted the pillars. Ariel, the spectre of the murdered Balin's guardian. Perhaps she could provide the answers I sought. But first I would have to find a way out of this cemetery. Зараз зразумела. Сарафан зладзілі, давайте зноў жа паузу, бо час губляецца і здароўе ў Разіэля. Зараз Каін знаходзіцца ў часе, калі быў першы, ну, скажем так, існавалі Сарафан, і яны ладзілі першы крыжаковы паход супраць вампіраў. Так, яны забівалі вампіраў усіх, якіх маглі знайсці. Другі крыжаковы паход адбыўся ўжо пад уплывам Мёбіуса, то бок гэтага чараўніка часу. Ён зрабіў так, каб Каін забіў тырана. Ён забіў проста звярацелага тырана нахрен, чалавека, да таго, як ён стаў тыранам. А за гэта людзі вырашылі забіць усіх вампіраў. Мёбіус спецыяльна гэта падставіў так, і ў выніку атрымалася так, што Каіну прыйшлося знішчыць у людзей. Ну, вось такая вось альтэрнатыва атрымалася. Альтэрнатыўны сусвет, у якім вампіраў знішчаюць, і тут варыянт быў альбо Каіна забіваюць, альбо ён становіцца сам тыранам. Замест таго тырана, якого як бы перамог. Вось, і вось гэты другі крыжаковы паход супраць вампіраў, мы зараз у гэтым часе. Розніца паміж ім 500 гадоў. Атрымліваецца, Разіэль зараз ад Каіна, ну, ад падзей Каіна, адрозніваецца ў 500 гадоў. Так. Зноў 500 гадоў. Ну, там прыкладна гульня такая. 500 гадоў, ну, туды і сюды без розніцы. Ось. Можна будзе сёння ад яго зарэдзіцца. Да яго маеш на ўвазе. Паглядзім. Ну, паглядзім. Добра, я звычайна бяру, каб па тэматыцы падыходзіла, бо Лігу Легенд, я думаю, калі каму цікава зараз паглядзець Лігу Легенд, калі ласка, ідзіце адразу ж да The Layli Skek. У вас ёсць у чаце, Нарнурам закідываў. Заходзьце да яго без праблемаў. Проста звычайна гульцы ў Лігу, гэта гульцы ў Лігу. Я сам гуляў у Лігу Легенд даволі шмат, так што я скажу, ну, аўдыторыя будзе адрознівацца. Я думаю, што людзям цікавей будзе паглядзець нешта сюжэтнае пасля гэтага і спакойнае. Вось, так што, ну, рэйд таксама залежыць ад таго, куды мы ідзем. Дарэчы, пра крыжовыя паходы. Ты ведаеш песню Иерусалим Муцараева? Не ведаю. Таргарэна? Што? Лейли Шкек. Я не ўпэўнены, як чытаць. Я сур'ёзна, я не ўпэўнены. Разіэль Джинкс, амаль адзін персонаж. Ну, не. Неправда. А? Это вось за нами зачынілася, так? Soul River сюды не падыходзіць. Добра, зразумеў. Мне патрэбны цёмны Soul River. Вярнуцца туды. Там на версіі яшчэ ёсць паляпшэнне, а я магу туды трапіць. Hinted at some ancient vampire origin, for it bore the sign of the Reaver and was marked with the elemental symbol of light. The mystery of the Reaver might be answered within, but this edifice was too high for me to reach. Я так разумею, нам зараз, як у другім Soul River, патрэбна атрымліваць элементы для Soul River. То бок я магу, у мяне ёсць адзін Soul River, так? А гэта я магу пераключыцца ў рэжым перахода. Гэта рэжым перахода у сусвет жывых. Так? То бок атрымліваецца, мне патрэбна здабыць яшчэ. Яшчэ. Вось, два элемента, святло і цемра тут ёсць, але мне патрэбна да гэтых храмаў неяк трапіць, каб зноў здабыць іх па новай. Ты кажаш, Каін забіў тырана. Я такі думаў уже тануць тыпу Эйгана Таргарэна. Ну, мясцовага. Так, я зразумеў. Просто што зноў жа я з спазненнем прачытаў і мне кантэкст уволіўся. Блін, а як туды трапіць тады наверх? Я мог тут залезці дзесьці.
О, давайте ось ту штуку подберем. Нам полепшение хоть будет. Оп, есть. А, гэта нас прывядзе назад. Так. Могілкі я раздзяўбаць не магу, каб сабе новых трупоў атрымаць, правильно? Окей. Як скажешь, гульня? Як скажешь. Я, можа, заскачу неяк ось. Ну тут просто літаральная фігня. Я тут узяў ды скукнуў. Блин, мне трошки не хапае. О, я, можа, гэтую магу перасоўваць? Не? Добра, не могу. Не атрымліваецца. Добра. Можа, у цэнтральную частку могу забрацца неяк і там пролезці. Я не ведаю. Гульня, што ты мне прапануеш? Так. Хозяин не ожидает чапляцца за гэта. І нават становіцца наверх на іх. Туды таксама нельга. Рассель, ё-моё. Мог бы ўжо і залезці. Там не так складана. Твоими, блин, полетами гэтымі палёнамі. Ну реально, я ж павінен, я як мінімум павінен атрымаць цемру табе. Святло яшчэ халера з ім. Я не разумею чагосьці. Что там за двери? Гэта вось дзверы, якія можна адчыніць цёмным соул-ріверам. Там цемра трошки вакол яго сабралася. А гэта механіка была ў другім соул-рівере. Мне патрэбна ў мой меч гэты, вось гэты, джедайскі, атрымаць сабе здольнасці. Вось там цемра, вось там бачна сімвал цемры. Вось калі ў тую дзвер прайсці, хутчэй за ўсё мы зможам атрымаць сілу цемры. І з адваротнага боку, таксама ў храме зверху, ёсць сімвал святла. Вось тут. Вось там сімвал святла знаходзіцца над дзвярыма. Блин, а я магу неяк паглядзець туды? Во, вось там. Мне просто патрэбна залезці туды неяк. Але як? Калі вось на гэта не скокнуць нават. Халера ж. Ну, зараз нават калі... Вось, на ім сімвал цемры, і яшчэ і цемра сабрана навокал. І мой соул-рівер зараз не падыходзіць, мне патрэбна яго атрымаць. Мабыць, сімвал агню? Не, тут пакуль... Там ёсць сімвал агню, і ёсць соул-рівер агня, але гэта канкрэтна гэтыя самыя. Цемра і святло. Блин, гульня, я не ведаю. Неяк мне не дапамагаеш зараз. Давайте пробяжимся тады по гэтаму шляху просто до самого упору. Куды прывядзе, туды прывядзе. Нешта з агнём зрабіць, да вось не зразумела. Можа зараз вось тут пройдзем, можа побачым нейкі шлях. Ну, забрацца там куды-небудзь. Бо яшчэ ж такі нюанс. У першым другім соул-рівере змяняць сусвет можна было літаральна па свайму жаданню. І гэта было вельмі карысна, таму што можна было цэлыя пазлы вырашаць. То бок некаторыя штукі немагчыма было вырашыць, пакуль ты... Што? То я... На Elden Ring отправляется 500, и там трошки со смайликом. Давай-ка я смайлик приберу с голосования. А то он будет залічваць гэта так як два розных так самых. Две розные гульні. Elden Ring и Elden Ring со смайликом. Так, зараз. Так. Зараз апошнее глядим. И Elden Ring со смайликом. Я смайлик прибираю. Есть? Залічана. И зараз вам обновлю спис. Есть. Упс. Потом. О, блин, я табнулся. Я придурок.
Я забываюся, што я забыўся, што ў гэтай гульні нельга табацца. Яна крашнулась. Упс. Ну як далеко мяне адкінула? Працягнуць гульню. Так. Я показував гайд, які... А, там було літерально сказано, як... Я не пам'ятаю, я його вельми по діагоналі читав, і тільки вчора на стрімі, тому мог пропустити той момент, що... Там просто я побачив про гети. Так. Навчання. О, якої добивання пригожує. Одразу витягує ще душу. Там просто я почитав по типу для Steam Deck, ось гэта такое, я такий, ну блін, чим мені це допоможе. Ось. І пропустив трошки, не став розбиратися. Ну і часу, коли шире не було, я літерально просто такий задоволений був, що запускається Defiance і окей. Бо літерально сьогодні могло бути просто, може, яку іншу гулю гуляли. His insignia was unmistakable. But this meant I'd been captive in the underworld for centuries. Та я можу пропускати, я вже її бачив. Skip Cinematic. Уже ведаем, что мы пробыли тут 500 годов у этом свете померлых. С огнем хутчэй за ўсё і ўзаемадзейнічаць нельга. Хутчэй за ўсё. Давайте. Вось, ён праходзіць міма і такі, о, храм. Праўды, не можа быць. For it bore the sign of the Reaver and was marked with the elemental symbol of light. The mystery of the Reaver might be answered within, but this edifice was too high for me to reach. Ён літаральна прагаварыў тое, што ён занадта высока для яго. Ну, можа... Зараз пашукаем. Яшчэ што-небудзь прыдумаем. Another temple. This one marked with the elemental symbol of darkness. This edifice, like the other one, was too high for me to reach. Добра. Паўтарым тое ж самае. Можа быць, калі я крану там вось гэтую цемру, ну, малаверагодна, але мне падаецца, гэта можа паўплываць на Soul River, не? Камера. Дзякую. Вось тут чамусьці насупраць святла цемра, сімбаль цемры, а насупраць цемры сімбаль святла. Soul River, мне падаецца, не змяніўся ні халеры. Так? Ну, ўсё той же. То ж самае са святлом. Так, то бок пакуль мы не, у нас няма гэтага элемента, нічога не працуе. Добра. А як забрацца-то? Пераключыць. Дык я не магу моё пераключэнне вось оно. Я справа знізу сімбаль з'явіўся, націскаю на кнопкі на нумпад 4 і нумпад 6, каб пераключыць сабе гэты самы. А Soul River яны не пераключаюць. То бок у мяне проста няма іншага тыпа. Мне патрэбны тып здабыць. Опа, кудысьці мы залезлі. Добра гульня. І чым мне гэта дапамагае? Мне падаецца, я тут трошкі зараз гульню зноў зламаю, не? Так, мне падаецца, гэта туды-куды не планавалася, што я магу залезці. О, я ж сакрэтачку не падняў. У мяне фізічна ж няма. Soul River згубіў свае здольнасці. Ну, у другой частцы мы іх усю гульню збіралі, а тут просто так. Давайте паспрабуем сюды зайсці зараз. Мы ў гэтым месцы ў сусвеце жывых яшчэ не былі. Опа. What is this? How do you know me? Razia, what are you? Why should they know your name? You are nothing. It seemed my method of entering the physical realm was not altogether original. But where had these beings come from? Окей. Хутчэй за ўсё, гэтая пачварка адправіла за намі яшчэ сваіх прывідаў. Калі зразумела, што я ўсё ж такі збег сусвета памерлых. Воу, які прыгожы, а? Бачылі, якое дабіванне?
Там літерально ударом вибиває душу з ворога і одразу її поглинає. У Soul River. Так ладно, я на правильному шляху. Мені потрібно сюди йти. Ми зараз по... Розіель, у відрозненні від Каїна, може плавати. Ми можемо гэтым скористатися. А, йо-моє. Вилізли. Есть. Здоровье себе трошки вернули. О, знову є ще місце з темрою, але знову ж нічого не допоможе, поки темру не добудемо. Ну, оп, добили. Прихожу всякое, а? Добивание хотя. І ось вона вода. В принципі. Я раптовно випливати там не буду. Так, тут меч є, тут щит є, тут нечто ще повинно бути. Этого у нас тут нема поки. Зараз оценим, наскільки лепей плавати тут, чи тут, чи у этом самом, чи у Soul River. Бо у Soul River було, ну, такое собі плавати. Ну, коли широ, покуль відчуваннях лепей тут. Я не знаю, що. Доброго тобі вечора, доброго тобі вечора. Так. Добре. Отримали щит і зараз поставимо його на той, каля той статуї. Ну, где там? Ось. Не, это не то место. А де? А куди? Дякую, камера. Виправила мені ситуацію. Ну, зараз по могилкам Сарафан будемо. Гэта хутчэй усё могілкі Сарафан, то бок старажытнай вот этой фракцыі, якая забівала вампіраў. Вельмі высокая верагоднасць. І хутчэй вот цікава будзе, калі мы зараз труп Каіна знойдзем дзесьці. Так. О, які каркас? Это Perforate Carcass. А, ну новая здольность. Оп, душу забрали. Крабик, конечно, не спробовал. О, докладно. Давай. Ну, не такий крутий крабик. Навіть не близько до уровня другого Soul River. Атака крабиком. Але трошки є, трошки крабоватий.
разумею... О, там яшчэ версія. Патэнцыйна можна будзе скарыстацца, перайсці ў свет памёрлых і прайсці скрозь браму. Зараз мяне хутчэй усё гэтаму гульня будзе вучыць, таму што, ну, мала ли хтосьці гуляе ўпершыню тут. Вось, павінен быць у спектральным сусвеце. Бярэм, перасунуліся. Мы зараз у свеце памёрлых. І можам прайсці скрозь сцены. Адзінае, што нам зноў патрэбна шукаць месца тады, каб вярнуцца ў сусвет жывых. Бо гэты лёгкі пераход, ён толькі ў адзін бок працуе, на жаль. Выпусти мяне, пачвара. Так ты задзяўбаў. Ау. О, у Розіэлі, блін, акрабатика з'явілася. Глядіце, що могу. Ми зараз, може, доберемося до самого, до яшчэ нейкага трупу, в який можемо улезти. This edifice, marked with the elemental light symbol, was clearly much older than the ruins in the rest of the cemetery. The door was far too high to reach, and to open it, it seemed the Reaver would need to be imbued with the power of darkness. Clearly, I had more to accomplish before I could discover what lay within. Ну, добра. Ён літаральна прагаварыў, што каб туды прайсці, вось простую браму наверсе, мне патрэбны сімвалі цемры, каб просто прайсці праз яе. А там сімваль святла. Хутчэй за ўсё я зараз трымаю, у першую чаргу я трымаю сабе сімваль спачатку Рівер цемры, а потым толькі я трымаю сабе Рівер святла. Ну, альбо як трапіць. Дагэтуль працэс атрымання быў увогуле вельмі брутальным. Гэта было доўгі набор пазлаў, якія былі звязаныя з гэтым элементам, і ў спецыяльных рамах, якія былі вельмі ў розных месцах пахаваны. Ось зараз мы ў трошку іншым стане, таму я думаю, можа быць, гэта будзе трошки прасцей. Ну, падыку, гульня дакладна не зможа дазволіць сабе збіраць сілы Soul River на працягу ўсёй гульні, таму што як мінімум яшчэ адзін персонаж ёсць. Ага, яшчэ дзверы ёсць, якія я дакладна не магу адчыніць у свеце памёрлых. Давайте ў свет жывых. Не просто так мне тут на клавіатуры танга трэба станцаваць. Оп, оп, разорвали труп внутры. Блин, уедь себе паляўнічыя на вампіраў такія. Ну, нормально, блин, сядзім, тут адпачываем. Тут з'яўляецца нахрен труп, які разваливаецца пополам і вылазіць вампір. Яшчэ нават не зусім падобна, як вампір. Не памятаю, анімацыя таго, як ён прыбірае шалік падчас паглынання душы была ў Soul River? Так, до 100%. Вельмі файная анімацыя. Ён нацягвае свой шалік, і там у яго няма сківіцы ўвогуле ніжняй. Ай, а яму куды? Ладно, просто давайте... Не трымалася зноў? Ну ладно. Вось, ён прыбіраў шалік і зацягвае душы. Тут гэтая анімацыя ёсць яшчэ, мне падабаецца, што гэта ёсць увогуле, ну, на жаль, адное дабіванне існуе, ось, але калі было некалькі дабіванняў, у якіх ён мог бы адразу зацягнуць душу, напрыклад, у пачалік, было бы вельмі... А, не, пачакайце, было такое дабіванне, ён кагосьці дабіваў такім чынам, то ён бярэ, адразу шанік апускае і з'ядае душу. Літаральна, каго трымае зараз у руках. Вельмі круто. У ремастере была, да і не ў ремастере была, то бок гэта вельмі такая важная візуальная штука. Элемент персонажа, скажем так.
Давайте захаваемся. Увогуле, калі глядзець на час, я бы вельмі жадаў сёння выкласці пераклад Disco Elysium літаральна сёння, таму я буду на гэтым скончваць, бо без гэтага, ну, я спаць спакойна не буду. Я б спрабую зрабіць усё магчымае, каб выкласці яго сёння, і я бы зараз пайшоў гэтым займацца. Так што давайте на гэтым будем скончваць. На Героі 3 Армагеддон за конфлікт адпраўляецца 500. Дзякую вялікі. Зараз я буду праглядаць, хто у нас там хто чым займаецца. Вось. Я ўсё яшчэ не помню, як чытаць Зелі Лайскек, Зелайласкек, не помню, ну, карацей, спытайце ў яго. Ён у League of Legends. Да навічка зарэдзімся. Можа быць зараз, паглядзім. Я не вельмі бачу... Так, давайте спіс по парадку. League of Legends у Зелайласкек, я не ўпэўнены, трэба ў яго спытаць, як чытаць гэта. Ватафака Блэру Сквад, Шагрэйль у Orcs Must Die 3, а Міхась Гарэза ў God of War Ragnarok. Толькі пачаў, я так разумею. Вось, ён там зараз убівае плату, но там у сюжэта хутчэй за ўсё шмат не будзе. Давайте, выбар у нас насамрэч паміж такімі гульнямі, у якіх сюжэту няма. Вось, я... Да Міхася, каму цікава, можаце да у God of War Ragnarok. Мне пытаецца... Блин, добрая, можа, ідэя. Давайте да Зелайласкеку у наступны раз, а сёння да Міхася, бо ўсё ж такі God of War Ragnarok бліжэй. Зноў жа, каму цікава, калі ласка, завітуйце да навічка, бо я разумею, што Ліга Легенд далёка не для ўсіх, і тым больш, калі ты не ведаеш гульні, табе там асабіста рабіць нечага. Таму вельмі рэкамендую, калі вы яшчэ, ну, калі вы ведаеце гульню, а калі вы не ведаеце, вам будзе складаненька трошкі гэта глядзець, таму перадам да Міхася. Ён там зараз у прыгожым месцы. Добрага вам вечара і жадаю вам... ну, які добрыя выходныя, поплавіла мяне ўжо. Добрага вам вечара, спадзяюся, зараз Легасёвке не дропнуўся з таго, што я табнуўся, не? Зрабіць шатаут, добрая думка. Ой, блин. Арыгана, можаш, калі ласка, шатаут зрабіць? Пакуль я рэйд не адправіў, ўсё яшчэ час ёсць. Шатаут Блин, я не ўпэўнены, мне трэба капаваць. Я не ў тым стане зараз, каб гэта вам зрабіць. Вось. Дзякуй вялікі. Зараз пасылачка у вас з'явілася, калі жадаеце, перайдзіце да Зелайласкек. Я не ўпэўнены, як гэта чытаць. Вось. А зараз я ўжо адпраўляю рэйд. Правільна напісана? Выглядае правільна. Вельмі падобна. Вельмі падобна. Вось. З чату капівал. Так, я бачу, мне нават аватарку паказвае. Пераходзьце да яго, каму цікава, а мы пойдзем да Міхася. Добрага вам вечара.